Вітаю усіх. Зараз перепровіряємо гук до конца. У мене тут мікрофон не працював. Зараз усе є, подається. Перепровіряю яшчэ. Ці не упаў. Так, не, запіс нормально. Добра, усё цудоўна. Вітаю усіх, вітаю Чеславіч. Мы сёння будзем гуляць у Tiny Glade. Гэта, па сутнасці, невялічкая такая утульная гульня про тое, як мы ствараем. Насамрэч, абсолютно, што прыдумаеш, што і ствараеш, як бы тут не вельмі абмежавана. У нас ёсць інструменты па стваранню, па сутнасці, гарадоў. Ну, домікаў, і цікава, ці абмежаванай. Ну, тэрыторыя даволі вялікая. Так, тэрыторыя даволі вялікая. Не, вось яна абмежавана. Ці... О, вада. О, прудзік. І можна глыбей яго зрабіць. Так? Уэу. І рыбкі адразу паплылі. Прыгажосць. Вітаю, Регана. Я пакуль... Я реально... Тут няма як бы і туторыяла цалкам. Тут, типу, малюеце як малюецца. Што ждаеце, то і прыдумаць. О, качачка села адразу. Добра. Я тут заліпну, карацей, зараз. Што мне... гэта памеры яе, так? А глыбіню не ўплывае, так? Падаецца, уплывае глыбіня трошки, не? Можна подзатапіць руіны. Вау. Зараз якая максимальная? Ось такая. Окей. Зараз гэта мы ўсё прыбяром. То, што мы тут нарабілі. Вось. У выніку гульня як бы, у прынцыпе, нас не абмяжоўвае, чым мы жадаем там пазаймацца. Вау. Окей. О, окей, ладно. Вы бачыце, я заліпаю, я эксперыментую, я гляджу, якія ў мяне інструменты ёсць. У мяне была ідейка зрабіць горад ДНДшны такі, ведаеце, як Dungeon Master. Што я ўмею, гэта прыдумаць розныя штукі і як бы насяляць іх, так? Вось, я думаў паспрабаваць вам паказаць адзін з падыходаў цікавых ДНД, які насамрэч ёсць відэа, не мой падыход, не я яго прыдумаў, але падыход да будавання гарадоў для гэтых самых, для гульцоў. Я хацеў проста ім падзяліцца, і ў той жа момант гэта самае, ну, тыпу, гэта неблагая штука, дзякуючы якой я рэгулярна лёгка ствараю гарады без асаблівага напружання, то бок мы можам проста па сутнасці фантазіраваць, штосьці прыдумваць, і у той жа момант гэта будзе мець сэнс. Вітаю, Паладзін, вітанкі. Сутнасць метада, так? Ну, калі мы будзем будаваць горад, так? І, ну, уявім, што, ну, я реально, у мяне не было той, каб шмат ідэй, щоб пабудаваць. 80 стрымаў стрик, віншую, Паладзін, віншую. У мяне не той, каб было прям шмат ідэй, што пабудаваць, таму мы будзем літаральна зараз абмяркоўваць і штосьці дапрыдумваць. Ідэі глобальныя як бы ёсць. Ну, адзіна ідэя, якая мне прыйшла ў галаву, літаральна пабудаваць горад, таму што ў яго шмат частак, і мы можам зарабіць кожную частку як свою асобную, там, што у меня есть ідейка. На жаль, мы абмежаваны вось гэтым квадратикам, так? Таму асабліва прям разагнацца ў нас не атрымаецца. Вось, але штосьці гэткае мы зрабіць зможам, я думаю. Вось. Што я хацеў? Давайте гэта прыбяром яшчэ. Выдаліць нам гэта не спатрэбіцца сцяна. Сутнасць падыхода. Падыход не мой. Калі пажадаеце, можете знайсці яго ў інтэрнэце, ёсць YouTube відэа на гэтую тэму. Ёсць сістэма стварэння гарадоў, якую чэл просто закінуў на YouTube, і гэта вельмі яна проста. Я зараз вам закіну, як яна называецца. На ангельскай відос. Відосы я вам не закіну, калі пажадаеце, можете самі пашукаць. Яна называецца ахоўнікі, ну, Guards, калі вам дакладна, як яна пішецца. Закінуў чат, як гэта выглядае. Сутнасць у тым, што гэта проста чек-ліст таго, чаго не забыць у вашым горадзе, каб можна было мець горад, у якім рэальна можа быць нейкія падзеі, нейкі канфлікт, штосьці адбываецца, і ён жыве сваім нейкім парадкам, так? Гэта, па сутнасці, проста чек-ліст, так. Здаецца, узгадаў струмень Рудзі з ягоным хутарам. Так, у яго быў па Tiny Glade, так. Аўтабана не будзе. Не буду будаваць аўтабаны. Што у нас тут яшчэ ёсць? Ага. Цікава. Ага. Окей. Давайте-ка, пачакайце-ка, я тут упрыгожванне рознае.
Ок, ладно. А, гэта рознае добра. Окей. Разумеў. Можна паварочваць. Добраненько. Ладно, няхай будзе. Давайте поприбираем. Просто зноў жа я інструментаў гэтых не ведаю. Я з імі... Вау. Сонечка зайшло. Я просто інструментаў мясцовых не ведаю, прям не ведаю. А мы паспрабуем пабудаваць горад. Горад, па сутнасці, вось гэты метад Guards, так, ён кожная літарка за штосьці адказвае, гэта просто чек-ліст, ён нічога не тлумачыць, просто. Гарвыканкам. Літаральна першы пункт у гайдзе... Вітаю, шалёны пацук. Літаральна у метадзе Guards першы гэта government, тое, што будзе кіраваць паселішчам, і гэта не абавязкова будзе здаравенны нейкі замак, там, альбо мэр, альбо штось такое. Это можа быць, з-за таго, што у нас супер маленькая як бы штука будзе, то у нас літаральна просто невялічкі такі фэнтэзійны гарадок будзе, прям на мікра памерах, бо бачыце, дзе мяжа знаходзіцца. Я бы зрабіў, можа, які типу невялічкі дом, ну, таму што гэта прыкладна там невялічкі будзе там домік, які галоўнага, але ён можа адрознівацца не вельмі. Што у нас тут, як тут домікі выглядаюць? Ага, вось так дрэвы типу прыбяруцца у нас. Я прыбяру гэтыя дрэвы, таму што вось тут у нас будзе месца, якраз такі, дзе мы будзем будаваць наш невялічкі... Опа, так. Вось тут у нас будзе домік мясцовага кіраўніцтва, гэта хутчэй за ўсё, які будзе, не ведаю, нейкі, можа, гандляр, які самы заможны ў гэтым невялічкім горадзе. Так. Ага. Это я... і вось і ўсё, яно і пабудавалася, так? Ага. Окей, я зразумеў. А давайте, ну, з-за таго, што... Давайте, яго дом павінен быць трошкі больш, мне падаецца. Так, я кажу, я інструментамі яшчэ мясцовымі не прызвычаюся карыстацца. Таму будзем пакрыху разгарнуць яго хацеў бы. Тыпу, будзе такі, тыпу, яго ж вялікі дом павінен быць. Па сутнасці, у яго павінен быць самы вялікі дом з усіх. А я магу, каб у яго дах у бок шоў неяк. О, прыкалдэс. Там нейкае спалучэнне дахаў. Бачыце, гнездо ёсць. Так. Я вот не разумею. Гэта ўвогуле вышыня дома. Ё-маё. Ага, вось оно, усе налады. Во, вось так. Вось у яго будзе двухпавярховы такі дом. Мы пакінем гэта. Гэта вышыня даха. Добра, няхай застаецца як ёсць. Паварочваць не патрэбна. Яго можна падняць над паверхняй. Добра, я зразумеў, не вернем на зямлю. Няхай там застаецца. Ніякага алкаголю я яшчэ не ведаю. Бровар, чаму бы і не бровара пабудаваць? Але гэта будзе наступны пункт, не гэты. А можна з нахілам дах зрабіць нейкі? Зараз разберемся. Вітаю, Тэнчык, вітаночки. Што мы будуем? Мы будуем невялічкі горад фэнтэзійны. Вось. Невяліченькі. Дзякуй вялікі за падпісачку. 9 месяцаў падпіскі. Дзякуй вялікі, Тэнчык. Гэта самае, невялічкі горад па сістэме Guards, якой я звычайна карыстаюся. Просто што я пакуль не ўпэўнены. Рэальна нельга ў доміка ўзяць і нахіліць дах, не? Такой магчымасці няма? Шкада, пачакайце-ка. Ну, не, я нейкая прадзёбаная магчымасць, мне падаецца, не? Ну, тыпу, каб проста ў адзін бок нахіл быў. А што калі я сцяну пабудую каля доміка? Вось літаральна вось як яна ёсць. Гэта як руіны, хутчэй сцяны, а не нейкая такая штука. Зразумеў. Гэта што? Ты што такое? Яна прям полностью прибирае. Зразумеў. Ладно, вучымся. Можна было б ужо дзіця нарадзіць, не зразумеў. Так.
святло тут можна подвесить нейкае. Ладно, так, давайте у нас акенцы. Будзе вось такі домик у нас у нашым мясцовага старасты, будзе нейкі гандляр мясцовы заможна жыць. Двухпавярховік у яго. Не халеры сабе. 9 месяцаў подписки. Я зразумеў. Так. Оп. Оп. Нешта ў яго домик. Вау, там знізу адразу штукі паз'яўляліся. Кайфы, ну. Ну, вы паглядзіце, як гульня робіць, якія штукі генеруе, мелкія дэталькі дадае. Тяг, вось, з-за таго, што гэта ў нас галоўнага будзе, то у яго трошкі ўпрыгожаны домик будзе такі. Мне цікава, што яны такі трошкі падсастарэлыя, тыпу, вісіць. І, вядома ж, упрыгожванне святлом. Не, гэта павінна будзе унізе вісіць, правильно? А то як ён будзе запальваць гэтую штуку. Гэтую штуку прыбяром. Пакуль ты без сябе пажывем. Пум-пум. На баку тое ж самае. Блин, цікава, што яны прям такія, як падзакінуты хутчэй. Там ж зверху штосьці таксама павінна быць. Вось так зробім. Зробім вось тут. Оп. Оп. Акенцы нам патрэбны. Неяк трэба адзначыць яшчэ, скажем так, важнасць гэтага дома, таму што гэта, па сутнасці, у нас, можна сказаць, будзе кіраўніцтва гэтага невялічкага паселішча, так? Самае заможнае. Хаця сам паказнік тое, што гэта... Блин, трэба перасунуць. Вось так. Сам паказнік тое, што гэта... Я магу неяк падраўняць? Не, я буду крыва ставіць. Ну ладно, будем ставіць крыва. Гэта сам паказнік таго, што гэта двухпавярховы дом, гэта сам па сабе ўжо не слабы такі паказнік. О, акенка можна зверху так вось лупануць. Вау! Давайте-ка вось так. Там ёсць у нас адзін паверх яшчэ дадатковы. Ну, прыблізна. Во, вось такі вось домик у нас будзе. Яшчэ што-небудзь нейкае... З-за таго, што, зноў жа, у нас... Давайте дворык яму невялічкі зробім. Таму што ён тут у нас просто так? Тыпу, агароджаная нейкая штука. Вось так. Уэу. Прыгажосць. Так, гэта будзе занадта. А сходы... Ага. Вось такая штука у нас будзе. Не, пакуль мы гэту штуку не будуем. Нам яна не спатрэбіцца, я думаю. Хаця, тут можна змены неяк тэрыторыі рабіць. Ага. Не халеры сабе. Што ты нахрен такое? Угу. О, давайте на холме яго пабудуем. Будзе так, як прям самы галоўны. Ты вернися назад. Увогуле гэта ўсё адмяніць, як мы рабілі. Так, невялічкі пагорак яму зробім. Так, прасунем яго пад дом. Малавата. А давайте пад ім просто намалюем тады. Гэта адмяніць. Пагорак. Мы тады зможам і лесвіцу невялічкую зрабіць. Адзіную штуку, якую я забыў. Ва ўсім гэтым, гэта літаральна... Так, а можна павялічыць памер? Не, нельга. Малюйце над ужо існуючай зямлёю. Ну ладно. Так, вось эту лесвіцу можна прыбраць. Мы самае галоўнае забылі. Дзверы. Ведаеце, чаго нам не хапае? Нам дзвярэй не хапае.
А дзе дзверы-то? Гуля? А, то бок гэта вось акенка, гэта па сутнасці як бы яно можа раптоўна ў дзверы ператварацца, калі вы да зямлі яго пацягнеце, то гэта будуць дзверы. Цікава. Так, гэтую штуку можна прыбраць. Пум. Цябе прыбралі. Цудоўна. Давайте яшчэ адзін выхад. Адразу ў дворык, што нам адныя дзверы павінны быць, правильно? О, калі іх тыркаць, то яны розны знешні выгляд будуць мяняць. Вау! Добра, давайте-ка мы прыбяром вось гэтую штуку. Оп. Прыгажусь такая. Нагадую, мы будуем невялічкі горад фэнтэзійны. Такі маленькі горад. Оп. Вось так будзе. Так. Нормально. Толькі вось эта штука не патрэбна. Ось так, нормально. Пум-пум-пум. А гэтыя дзверы мы зараз натыркаем просто. Што-небудзь яшчэ нейкі знешні выгляд іх зменім. О, вось там было з гэтым самым. Со званочкам. Жадаю такія дзверы. Альбо вось так. Чому бы не? Во, прыгажосць. Вау. А што калі ўзяць рэальны маёнтак і адбудаваць яго шорсы, напрыклад, ці любы іншы? Можна, ну так-то можна, просто што мне падабаецца якраз такі ў гэтай гульні, што я не прывязваюся да нейкага рэальнага і я не паўтараю, а просто што мне, ну, падабаецца, так? Каб яно само па сабе жыло. Так, мне адзінае, што я зразумеў, што вось гэтая штука, яна насамрэч мае сэнс яе падвесці ніжэй, а то там вось гэтая вяровачка, яна неяк закрывае акенка. Вось так. О, і выросла раслінка. Вось, так-то можна. За дапамогай дзвярэй можна праходзіць скрозь сцены. Так, так. Гэта супер крутая штука. Я вельмі раю карыстацца этими самымі. Вось так. Вось, наш заможны, як бы, скажем так, домик. І дададзім да яго крутую штуку, называецца лесвіца, па якой можна падняцца будзе ў домик. А чаму яна такая дзіўная нейкая? Вось, вось ты, ніжэй. Угу. Можна падскараціць, бліжэй вось так паставіць. Яшчэ апусціць. Дзіўна неяк. Там каменьчыкі просто перашкаджаюць. Так. Я жадаю перасунуць увесь каменьчык. Ладно, вось так зробім. Будзем пакрыху. Вось так. Во, цудоўна. Толькі верхнюю частку трохі апусцім і яшчэ сцежачку зробім. З-за таго, што гэта невялічкі у нас горад, то у нас, па сутнасці, просто крыху будзе пратаптаная, як бы, тэрыторыя. Таму што людзі тут ходзяць, а тут гэта значыць, што яно будзе і падзарастаць. Вось гэта. Тут у нас, хутчэй за ўсё, будзе пратаптана ўсё. Чаму прыбралася? А ну назад. Застаніцеся. Дровы вы застаніцеся. Так. І з-за таго, што далей, гэта самыя, як бы, пратаптаныя як тэрыторыі будуць, так? То яны... Вось гэта яшчэ. Вось, з таго, што яны самыя пратаптаныя, то тут у нас будзе. Але невялічкімі кавалкамі будзе паўсюль. Таму мы невялічкія такія штуршкі дададзім, дзе людзі хадзілі проста. Яны ходзяць, як бы, але, блин, я не магу гэтага зрабіць, каб яно менш заўважна было. Я магу змяніць яе памер. Так, могу змяніць памер. Вось давайте невялічкамі просто. Прагалінкамі такімі. Таму што людзі тут хадзілі, просто гэта не настолькі прям гэта вялікая колькасць. Такі невялічкія пратоптаныя месцы. Вось сюды. Оп. Вядома, што тут хтосьці жыве. Шылячку павесіць, на газонах не хадзіць. Ну, тут, бачыш, тут хутчэй не гэта сама, не прыбранасць такая. Вось. Яны бы, можа быць, траву і пакасілі, але як бы навошта, калі нармальна і так. Вось.
Цудоўненька. Безбар'ернае асяроддзе, калі ласачка. Ну, бар'ер невялічкі. Тут хацелася б нейкіх жывёлак дадаць. Я не ведаю, ці можа гульня ў такое. Нагадываю, гэта у нас гэта самы дом заможнага чалавека, які былі самы заможны ў гэтым, ну, паселішчы невялічкам нашым. Блін, жывёлак нельга дадаць. Пры гэтым нагадываю, што ён не тое, каб, ну, ён хоць і заможны, але для канкрэтна невялічкага паселішча. То бок сам факт таго, што гэта двухпавярховы дом, гэта ўжо сам па сабе вельмі круто. У нас супер маленькае паселішча будзе, у нас тэрыторыя вельмі абмежаваная насамрэч. Так. Так, пум-пум-пум-пум-пум. За непакошаную траву штраф. Наконт, яшчэ, з таго, што гэта нейкая плюс-мінус... О, пачакайце, гэта і вада... гэта што сціраць. Добра, давайце невялічкі, можа, газончык, не газончык, тыпу, ёсць жа месца, дзе, тыпу, кветачкі можа, ну, вырошчваць. Я бы хацеў проста тут, каб былі жывёлкі, якія авечкі хадзілі, але яны тут падарожнічаюць, проста яны кудысь сышлі. Невядома куды. Ладно. Вось, але можа быць нейкае ўпрыгожванне ўсё ж такі ў іх ёсць, там, тыпу, невялічкая вось такая, тыпу, штука. За якой плюс-мінус сочаць. Вось такое. Ой. Не, раптоўна яна неяк разраслася. Вось. Во. Невялічкае ўпрыгожванне. Таму што я думаю, што яны за сваім домікам сочаць. Вось. Вось такое. Ну, кайфы. Кайфы. Так, а што гэта у нас? Лес? Это раслінкі? Ага, это дрэва пасадзіць. Ладно, гэта я зразумеў. Калі я магу пасадзіць дрэва, то я магу яго ляснуць. Вось эту тэрыторыю я хацеў бы пакінуць, ну, вось якраз такі бачненька. Але ззаду у нас нешта будзе унізе вось расці. Вось так. Вось такое. Мэрыя, я кажу, я зараз для тых, хто прапусціў пачатак, так, па сутнасці, я з чым... з чаго у мяне тут так зямля паехала? Давайте вось так зробім. Гэта самае, я раблю не зусім мэрію, так, я хоць і буду невялічкі гарадок, так, але падыход мой наступны. Я раблю, як бы... тыпу фантазійна невялічкага горада, які не мае ніякай сістэмы абсалютна, але я закінуў у чатку сістэму. Сістэма насамрэч гэта просто чек-ліст таго, што не забыць стварыць у горадзе, каб яно для ДНД як бы спецыяльна зроблены падыход, які апісвае горад. Можна пісаць любы горад, неважна якіх памераў, але вы можете на базе гэтага хутка развязваць нейкія гісторыі і будаваць. Гэта такі, ведаеце, просто невялічкі чек-ліст. Чек-ліст называецца Guards. Типу як ахоўнікі, вось он на ангельскай можете пашукаць, там YouTube, я взяў гэтую ідэю пару гадоў назад з нейкага відоса, яшчэ можа больш, чым пару гадоў назад. І карацей, гэта ідэя мне замацавалася як вельмі зручны такі фреймворк, з якім я магу працаваць, каб ствараць невялічкія гарады і паселішчы, ну, нават крупныя гарады можна рабіць, што заўгодна. І першы пункт у гэтым, Guards G, яно якраз такі government, мясцовае кіраўніцтва. Яно можа быць любога кшталту, так? З-за таго, што мы будуем невялічкае нейкае паселішча, то гэта літаральна паселішча, ну, домік мясцовага, не ведаю. Я бы хацеў сказаць бы хутчэй, што гэта купец нейкі, там, гандляр, які тут просто, ну, тыпу, застаўся, скажем так, жыць, і гэта яго невялічкая як бы віла. Нягледзячы на тое, што ён можа быць і не самы галоўны, і фактычна, ну, тэарэтычна ён не з'яўляецца нейкім кіраўніком гэтага горада, але за яго заможнасці людзі часта да яго прыходзяць, і па сутнасці ён мае пэўную, ну, я скажем так, уладу тут. Вось, калі гэта можна так сказаць, то бок калі нейкія пытанні ў гарадке в этом вырашацца будуць, то хутчэй за ўсё ў гэтым будзе гэты чалавек звязаны, яго сям'я і яго дом, так, і таму гэта яго домік, так. Далей, наступны пункт у гэтым чек-лісце, гэта спецыяльна, гэта фантазійная ў нас штука, таму нам патрэбна нешта дадатковае, так. Нам патрэбна underground, гэта у сістэме Guards. А гэта значыць тое, што супрацьстаіць, скажем так, уладзе. Напрямую, не напрямую, тое, што парушае парадак у гэтым горадзе і робіць гэтак самага
раскулачыць адразу. Вось, вітаю, Парба, вітанчыкі. Дык вось, тое, што супрацьстаіць, скажем так, мясцовай уладзе, і гэта можа быць у любым выглядзе, неважна якім, так? Гэта можа быць супрацьстаянне, напрыклад, кантрабандыстаў супраць мясцовых гандляроў, скажем так, ну, мясцовага кіраўніцтва. Штосьці, што мае прамое супраціўленне гэтаму, хоць і не вельмі адкрытую. З-за таго, што у нас вельмі маленькая вёска, то мы робім адваротную штуку. Мы робім з-за таго, што гэта у нас гандляр, так, і хтосьці, хто не заможны, мы зараз робім, ну тут ўсё такое утульненькае, што я думаю, што не утульненькі дом я зрабіць не змагу. Мяне цікавіў бы, авечкі схаваліся. Тут схаваліся, глядзіце, што ён тут робіць? Што вы тут робіце, як у вас тут справа? Мэ. Авечкі, вы бачыце, але я тут хацеў домик пабудаваць. Што мне рабіць-то? Карацей, ідэя такая, што хтосьці, давайте, гэта можа быць альбо менш той, каму пашчасціла менш, альбо канкурыруючы купец, там гандляр, якому пашчасціла ну, менш у багацці, скажем так. То будзе супраць і, ну, нам патрэбна, каб дызайнерскія яны адрознівались, так, каб гэта было два розных месца. Альбо гэта можа быць нейкія больш простыя людзі, тыпу, гэта можа быць мясцовы проста, гэта можа быць мясцовы вар'ят, напрыклад, які-небудзь, які, напрыклад, нешта, ну, нешта не падзялілі яны даўно. Альбо ён проста ўяўляе сабе, што ён змагаецца з гэтым гандляром, але насамрэч ніякага канфлікта няма, гандляру проста, ну, тыпу, бегае вар'ят і ўсё. Вось, гэта можа быць лесасек, напрыклад, нейкі, які тут, ну, просто вось тут мы реально можам зрабіць невялічкую лесасеку. Дарэчы, я не ўпэўнены, што я магу такое гульні зрабіць, прям нейкае такое адпаведнае, так, таму мы будзем, нам прыйдзецца дадумваць нешта. Упрыгожванні нейкія, ну так, тут толькі упрыгожванні нейкія, упрыгожванні розныя можна дадаваць. Тут нельга зрабіць такога, што зрабіць зразумелую нейкую лесасеку. Ось. Гандляра было прасцей за ўсё зрабіць. Так. Ось авечкі будуць у апазіцыі. Ось. Гэта не абавязкова апазіцыя, яны могуць не напрямую, як бы. Я тлумачу сістэму, я кажу зараз пра сістэму, гэта проста, тыпу, падыход, так, і ён зусім не абавязкова. Так, давайте дрэвы прыбяром. Так, гэта будзе з адваротнага боку. Ідэальна было бы, каб дызайнерскі проста паказаць іх нераўнаважнасцю. Па-першае, я размясціў гэты на пагорку, а той гэты ніжэй. Давайте зробім дом гандляра, але ну такі папрасцей, наколькі гэта гульня дазволіць, там што гульня не вельмі, тыпу, прям дазваляе штосьці проста рабіць. Маленькі домик, так, знізім яе вышыню, будзе маленькая, так, ой, это дах разгарнуць, зразумеў. Я бы жадаў верх, да, ён будзе нізкаваты, так, і каб гэты самы, шыракаваты нават атрымаўся. Ён менш па памерах значна. Ён у нас будзе больш заросшым, і каб проста падкрэсліць, з-за таго, што я не магу, я абмежаваны ў дызайне, так, то я возьму за альтэрнатыву, я зраблю яго на паніжэнні. Панізіць лакацыю я як бы не магу, я толькі вышэй я магу зрабіць, так. Гэта у нас на пагорку, то тут мы дададзім вады як альтэрнатывы, невялічкі прудзік будзе. Вось, не тое, каб ухожаны нейкі, таму што не магу я нейкую такую лесасеку, альбо цёмны падазроны домик зрабіць. Вось, калі што ў цэнтру нам жа ж патрэбна, спачатку мы зараз запаўняем тое, што з асновы як бы горада, хаця, блин, слухайце, я зараз разумею, у нас яшчэ 4 пункты наперадзе, і я хрен яго ведаю, як мы іх зробім. Я разумею, што я абмежаваны. Давайте для падкрэслівання вось такое зробім. Будзе вадзічка, гэта як два супрацьлеглых месца. Прям каля дома. Хаця з іншага боку можна зрабіць гэта як рэчку, якая будзе скрозь гэты невялічкі наш горад і ісці. Ну, рэальна, а чому бы не зрабіць раку? Так. А масткі тут можна рабіць? Да, мне цікава. Давайте бахнем раку невялічку.
Яна кудись там у лясок гэта сыдзе, а мы потым разбяромся, калі што. Во, вось іх раздзяляючая штука. Вось яны больш так супрацьстаянне. Давайте адразу масток зробім, бо калі гэта масток тут немагчыма зрабіць, то ўсё гэта не мае ніякага нахрен сэнсу. Так. Я просто зараз пагляджу, ну типу. Так. Не-не-не, не перасоўваць жадаю, я вышыню пажадаю змяніць. Так, можна масткі рабіць невялічкія. Добра, гэта будзе масточак наш. Можна я цябе пашырыць неяк? Альбо такой магчымасць няма. Сцежка. Эта сцежка не спрацуе. Добра. Якая-небудзь? Не. Добра. Это будзе наш масток. Яго зараз яшчэ паперасоўваць крыху. О, тык. Мы дададзім яму ось. Яшчэ ніжэй яго, каб ён... А, ён там можна прям пакласці яго літаральна на паверхню. Во. Не, ось так можа быць. І зараз зробім сцежкі. Тут ёсць прям брукоўка, але ў нас не такая заможна, у нас просто камянямі будзе закладзена. Потым дапрыдумаем, што ў нас у цэнтры будзе знаходзіцца. Адамчиха 1670. Літаральна, ну, типу, тое, што я магу зрабіць, тое з тымі інструментамі раблю. Авечка. Вітаю, Уровей Геймінг. Так. Занадта блізка да фундамента. Гэта і ёсць у нас якраз такі месца заняпаду. Ну, тыпу, гэтае месца будзе хутчэй з большым заняпадам, і таму тое, што яно каля вады, нармальна. Вось. Яно па плану. Тыц. Тыц. Давайте, можа, яшчэ трэба падкрэсліць іх розніцу больш. Замест гэтага акенка. Вау, тут двойныя акенкі можна. Блін, там увесь гэты час можна было двойныя акенкі рабіць. Давайте, не-не-не, мы зараз тут ляснем яшчэ двойныя акенкі. Во, як салідна адразу стала. Вау. Рулетки сёння не будзе. Сёння у нас чацвер. У чацвер топ-1 перамагае. Ось так. Я адразу ось такую хрень зраблю. І трэба дадаць агеньчыкаў, таму што праз гэта месца у нас павінна больш свяціцца. Зноў жа, падкрэсліваю розніцу паміж імі літаральна тым, чым магу. Вось так будзе. Так. Вось тут на выхадзе таксама няхай вісіць. А ну уначы загарыцца ж, а то нешта я не бачыў дагэтуль, каб яно гарэла. Давайте. Во, загарэлася, паглядзіце, магія якая. Вау. Окей, ладно. Няхай круціцца. Так, добренько. Наш у невелічкім заняпадзе домик мы зробім вось тут выхад. А, так, ладно, гэта ж акенцы ёсць дзверы тут. Я забываюся пра гэты цікавы факт. У яго не будзе асвятлення, ён спецыяльна як альтэрнатыва, так? Вось там, і ён як бы не выглядае як нешта важнае, так? Але гэта у нас, па сутнасці, наш Underworld, то бок, наша альтэрнатыва уладзе. Сістэма спецыяльна зроблена пад тое, каб ствараць канфлікты, як бы, але і ў рэальным сусвеце падобнае, як бы, трапляе. Дайце птушкі. Паселі.
фокусіроўка некаторых. О. Фокусіроўка залежыць ад таго, дзе ў меня мышка. Зразумеў, добра, галоўна не вырушыць лішні раз. Вось, і з-за таго, што гэта па сутнасці фэнтазійная сістэма, але і ў рэальнасці ёсць. Проста, што для таго, каб гэта было цікава для гульні, то у вас павінна быць нейкі цэнтр прыцяжэння, то бок вы ведаеце, куды пайсці, каб штосьці знайсці, так? Напрыклад, вам не падабаецца мясцовая ўлада, вы ведаеце, да каго ісці, таму што гэтае месца з'яўляецца альтэрнатывай уладзе, і вы можете з кімсьці там дамовіцца, альбо наадварот вам падабаецца ўлада, альбо не падабаецца тыя, хто тут штосьці навялі. Баланс сіл можа быць розным, з-за таго, што гэта ад горада да горада можа быць вельмі розныя рэчы, то гэта па-рознаму будзем залежыць, так? З-за таго, што гэта фэнтэзі, з-за таго, што гэта Веларыба і Велабаджа па розныя бакі рэчкі. Не, гэта літаральна адзін гарадок, але мы ствараем такі тыпу, як фэнтэзійны гарадок, па фэнтэзійнаму як бы лекалу, якую я карыстаю для ДНД гулень, але проста што з-за таго, што яно вельмі просто чек-ліст таго, што патрэбна зрабіць і не забыць, каб гэта было цікава, так? То мы якраз таки сканцэнтруемся на гэтым. Адзінае, наступны пункт нам будзе складаней за ўсё зрабіць, таму што ніякіх фэнтэзійных штук тут у гэтай гульні няма. Наступная штука у чек-лісце Guards гэта A. А A гэта алтары. З-за таго, што гэта фэнтэзійныя сусветы, то вельмі карысна рабіць нейкую рэлігійны момант, ну там богі, нешта, нейкае месца, скажем так, ну яно фэнтэзійнае. Гэта можа быць, калі гэта не веду, там эльфы якія-небудзь, гэта можа быць там старажытнае дрэва нейкае, гэта можа быць яшчэ што-небудзь. Вось, у нас гэта вельмі абмежавана, але мы можам паспрабаваць можа нейкі манумент, альбо у нас ёсць руіны, і мы можам закінуць, ну, просто гэта як месца старых руін нейкіх закінутых, якія, не ведаю, мелі нейкую патэнцыйную важнасць для гэтага невялічкага горада калісьці. Ось. Ці можна дрэвы, альбо нейкае здаравеннае дрэва, ведаеце, тыпу, як дрэва, якому, ось, ляснуць яго. Я магу змяняць на лады дрэва, альбо дрэва як ёсць, так і ёсць. Не, дрэва як ёсць, так і ёсць. Мы можам проста зрабіць гэта як невялічкі, тыпу... Не, я думаю, без руін абыдзямся. Руіны. Дарэчы, руіны маглі бы быць у нас альтэрнатыўным Otherworld'ам, зараз я разумею, але ўжо позна. Давайте... тут дзесьці была... Ось пасадкі. Ось, можна зрабіць сабе, тыпу, нейкае дрэва, якое будзе заўважна, што яно асобнае, так? О, ось такое, тыпу. А ёсць яшчэ нейкія прям... Што такое? Што гэта такое за інструмент? Воу, вы паглядзіце. Ведь гэты час, гэта яно было опцыяй? Вау. І колеры. Ё-маё. А чаму мне ніхто не сказаў? Добра. Во. Домик. Що з тобою можна зробити? Вау. Прям дизайны. Нам ён не павінен быць у заняпадзе, гэты домик. Мы зробім яго якім-небудзь іншым. Ён павінен быць якраз такі багатым. Давайте нешта гэткае. Давайте оранжевый такі вось будзе. І яго стан павінен быць... гэта толькі ўпрыгожванне рознае, так? Просто тут фарба, тыпу, адваливаецца. Стан у яго... Гэта, тыпу, самы лепшы стан, нягледзячы на тое, што фарба адвалілася крыху. Вось такі будзе. Во. Ты у нас не будь такім дэфолтным. Цябе мы зробім якраз такі... Во. Вось так вось пакрываю. Ось, это на плесень подобно, быццам бы она расползлася. Так. Ну і тут розніцы не вельмі бачна. О, вось так, полепей. Каплічку прыдарожную. Вось каплічку якую-небудзь хацелася, але, на жаль, нічога такога не зробіш. Тут няма просто такіх інструментаў. То бок, яно, канешне, што б ты не зрабіў у гэтай гульні ўсё прыгожа, але ў той жа момант, калі я жадаю дадаць нейкай супер прям індывідуальнасці да чагосьці, то не атрымліваецца, не вельмі.
Вось, камень, кола, драўляны гык. Нічога з гэтага нельга зрабіць. Типу, ну, ёсць вось, типу, я не ведаю, дарэчы, вось гэта што ў нас. То бок яно, як бы гульня разлічана, што вы будзеце проста не задумваючыся проста штосьці рабіць, такое без прям глыбокага нейкага. Во, давайте вось гэтую штуку мы зробім. Так, ад цябе пазбавімся. Гэтае дрэва у нас будзе як мясцовы типу алтар. Я не ведаю, просто я не прыдумаў яму нейкага значэння. Ось. Я зраблю зараз цэлую серыю такіх вось штук. Так, он змяняецца. Давайте яму сімбаль нейкі дадзем такі. З-за таго, што ён залаты, мне падабаецца, што ён будзе сонцам. Ось. І налада. А то не падабаецца, што я раблю? У сэнсе. Як яму можа не падабацца? Ён жа кот. Я зраблю некалькі такіх зараз. Ну, паставлю. Ну, вось оно. Так? Так? А чаму яно далей не чапляецца? Типу, можа быць, за гэтага. Зараз мы яшчэ. А можна? Во, вось неяк так. Давайте вось так, каб яно было. Оно заўважна тады, што яно нейкае непростае. Сэнса гэтага я пакуль сам не ведаю, але няхай будзе. Ён сядзіць і глядзіць у зданні. Так. Не тое атрымалася. Так, где там сонца? Птушку сагнаў, пакуль круціў тут сваё. Во, вось неяк так. Можна нават яшчэ больш крыху, вось так. Во. Бачна, што нейкая не это самае. Ну, я зноў жа карыстаюся тымі рэсурсамі, якія ў мяне ёсць, правильно? Вось, гісторыю да гэтага дрэва трэба яшчэ дапрыдумаць. Зноў жа, трэці пункт у нас алтары, так. Хай будуць паганцамі прыносяць у ахвяру богам барашкамі на алтары. Алтара, на жаль, няма. Вось, барашкі ёсць. Дык вось, што я хацеў сказаць. З-за таго, што мы, як бы, ёсць нейкае рэлігійнае месца. У нас сярэднявечча, ну, умоўнае, скажем так, фэнтэзі, вось гэта ўсё, як звычайна робіцца. І ёсць нейкія свае багі, так, і гэтае дрэва можа штосьці сімвалізаваць, гэта не абавязкова павінна быць месца, это месца рэлігійнага, духоўнага нейкага збору, яно з-за таго, што гульня часта, ну, ДНД, тое ж, альбо любая фэнтэзі, яна часта звязана з нейкімі штукамі, гэта можа быць што заўгодна. Калі бы мы, гэта, па сутнасці, фреймворк для, ну, Гардс, зроблены літаральна для фэнтэзійных гарадоў, але тэарэтычна вы можаце спакойна нават сучасны горад сабе ляснуць, і гэта можа быць месца нейкага, скажем так, рэкрэацыі пэўнай, духоўнай канкрэтна, таму што у нас яшчэ будзе апошняя сацыяльная штука. Вось, але гэта можа быць нейкая рэкрэацыя. Пры гэтым, калі гэта кіберпанк, гэта можа быць штосьці не бар нейкі, але нейкая, не ведаю, там хрэнь для таго, каб людзі наведвалі, не ведаю, мне чамусьці нейкая штука, дзе на свята могуць сабрацца, хаця это зноў жа пераклікаецца сацыяльным, так што гэты пункт ён апцыянальны, яго можна як бы і прыбіраць, але просто дадае дадатковага яшчэ шарму нейкаму. Само дрэва нейкую прыгожыць нельга, стурчак на яго наляпіць. На жаль, не, то бок, калі я абіраю упрыгожванне, то яно, ну, тыпу, не ўзаемадзейнічае з дрэвамі, а вось з аб'ектамі, якія я паставіў, вось, тыпу, дрэвы там... О, дарэчы, можна... Ось тут. Ось так зробім. О, яшчэ па-багатаму прям будзе. Вось, гэта, мне падаецца, максімальна, што я магу. І тут несправядлівасць дрэва на тым баку ракі. Так, мы павінны, ну, я збіраюся неяк падкрэсліць розніцу паміж імі двума, але у нас не ўсё так будзе, так? Трэба нейкі баланс сілы яшчэ дадаваць. Ну, вось такое. Пункт А мы выканалі, так? R у Гардс гэта ресурсы. І тут як бы самае складанае для гэтай гульні будзе, таму што ресурсы гэта тое, за што корміцца горад. Так, штосьці, гэта можа быць порт нейкі, гэта можа быць, у нас бы гэта была бы відавочна лесасека нейкая. У нас альбо была бы вось гэтая рака, ну, рыбаліць хто-небудзь быў. Дарэчы, можна ли нейк пірс зрабіць нейкі?
Не? Это не працуе? Ці магу я зрабіць пірс? Магу я просто тэрыторыю нейкую? Ага, это будзе па дну гэтага праходзіць. Ладно. Так? Не. Хацелася б нейкі пірс. Блин, я не могу реально пакуль з інструментаў придумаць, так? Можна было бы, ну, реально можна было просто гэту раку трошки пашырыць і зрабіць гэтым самым. Ну, як больш таким месцам, адкуль яны бы реально рыбу маглі бы лавіць. Па выглядзе не, але вось лесасеку можа быць. А з моста рыбалі забаронена. Ну, цікава было бы мець чалавечкаў якіх-небудзь, якія тут ходзяць. Хаця, я думаю, яны бы разбілі вось гэтую просто утульнасць нейкую, такую, типу, адпачынка. Блин, прихожа. Так. Давайте. Нам просто мы будем налепім яшчэ маленькіх домікаў, то бок гэта не будзе адзіны тыпу тое, што ёсць. Я ствараю кропкі прыцяжэння, так? Якія важныя, як бы гэта аснова горада. Але потым мы дададзім яшчэ мелкіх домікаў, таму гэта будзе як паселішча такое, з вулічкамі і вось такім, што паспеем, насамрэч. Я не ведаю, колькі мне часу гэта ўсё займе. Вось. Лесасека. Вядома, яна павінна быць дзесьці асобна, то бок я зраблю яе вось на гэтым беразе. І вось тут. То бок, такім чынам атрымліваецца у нас хоць і больш бедныя, але мае больш, скажем так, на сваім беразе мае якраз такі рэсурсы. Дарэчы, дрэвы можна прыбіраць уздоўж тут, тому што яны падманваючыя. У нас рака ёсць усё ж такі. Вось так. Там далей я прыбраць не магу. Так. Зноў жа дом. Не вельмі прыкметны. Так. Дарэчы, ресурсы реально можа быць штосьці заўгодна. Ресурсы важны, гэта тое, на чым трымаецца горад. Так? Тое, што з'яўляецца яго асноўным прыбыткам. І ресурсы для чаго робяцца для фэнтэзі сеттинга? Таму што недахоп нейкага ресурса прыводзіць да дысбаланса ў горадзе, так? І людзі ў горадзе жадалі бы, калі у вас ёсць нейкі канфлікт, напрыклад, я не ведаю, мясцовым лесасекам перашкаджаюць, альбо там, я не ведаю, яны паляўнічыя, альбо штосьці. Штосьці можа перашкаджаць, і таму для квеста гэта ідэальная штука, каб горад меў баланс, так? То бок, па сутнасці, такія, так, у вас ёсць, зараз я ствараю трэцюю кропку сілы, так, чацвёртую насамрэч уже штуку, і у вас можа быць такая штука, што хтосьці святар жадае, каб там у лесе былі супакойны духі, напрыклад, якія перашкаджаюць ляснічым там лесасекам, так. Альбо гэта можа быць задача ад кіраўніцтва, ну, тыпу, ад government гэтага паселішча. Альбо гэта наадварот, гэта штосьці, што атрымае больш уплыву у Underworld. Альбо гэта, ну, нашы, тыпу, тыя, хто супрацьстаяць, скажем так, кіраўніцтву, так, гэтага горада, наадварот, можа, яны неяк перашкаджаюць лесасекам і гэтак далей. То бок вы маеце ўжо 4 кропкі сілы, якія як могуць мець нейкую важнасць для гісторыі, калі вы ствараеце гісторыю, а могуць і не мець, так? У нашым выпадку гэта будзе лесасекі, таму што я абмежаваны трошкі ў рэсурсах, таму што я магу нарабіць. Гэта будзе набор невялічкіх дамоў. Я не вельмі ўпэўнены, як бы так тут паказаць, што гэта лесасекі, таму што па сутнасці гэта можа быць часовы домік, проста для таго, каб складваць рэчы, так? Я зраблю яго можна драўляным зрабіць, каб падкрэсліць гэта, не? Мне такой опцыі няма, на жаль. Што яны прям каменныя ўсе будуць. Я бы хацеў рэальна, каб ён быў драўляны, каб ён быў максімальна простым, нічога такога. Які ў нас лор? Лор пакуль, ну, адсутнічае. Я выключна будую штосьці без ведаў таго, як гэта будзе працаваць у выніку. Так. Давайте, можа, набор рэальна невялічкіх домікаў просто. Тут 2-3 паставім. О, вось такая нейкая дзіўная хрень атрымліваецца. Не пытайце, чаму? Просто таму, што цікавая штука мне спадабалася. Гэта літаральна просто месца, дзе, як можа быць, як склад такі для
драўніны і ў той жа момант месца, дзе можна пажыць, пакуль, ну, у горад там туды-сюды не савацца кожны дзень. Ось. Так, давайте-ка мы зробім акенка. Вось. Там адразу ёсць нейкія типу упрыгожванні даданыя. І мне цікава... Ага, рыдлёўка. А можна... Ага, копію гэтай рыдлёўкі мне стварыла. Што калі я жадаю... Так. Што гэта значыць? А, гэта разгарнуць я? А, типу іншы аб'ект стварыць. Так, давайте тут... Тут у нас как раз таки будуць тусіць актыўна, таму мы разберемся, што у нас тут павінна быць. Сочым за тым, што тут у нас ёсць. Во, вось гэта прям абавязковая хрень для нашай мэты, правильно? Мы такіх можам наствараць яшчэ да халеры, таму што яны літаральна тое, што нам патрэбна. Хацелася б, канешне, прям месца лесасекі зрабіць. Прям, ну, типу, дарэчы, натаптаная тут тэрыторыя будзе прям. Прям моцна. Это вельмі працоўна. А ё-моё! Што я нарабіў? А божукна, домик, ты чаго? Вау! Так можна было рабіць? Тут брама, это як брама такая. Воу, што пачалося. Вось гэта я зраблю. Так, зараз мы разберомся. Чому мне раней ніхто не сказаў, што так можна было? Так, прибираем стежки. Вертаем назад. Як ёсць. Во, вось гэта. Просто мне патрэбна тут прибраць. У этой вёсцы займаюцца загатоўкай лесу, але вось гэтаму аднаму асобнаму лесу вырашылі маліцца. Так. Гэта не самая дзіўная рэч, якая можа толькі быць. Так. Акенцы. Гэта у нас, па сутнасці, сарай. Так-то. Ну, гэта яго не павінна быць нейкіх вось такіх штук. Ага. Можна прыбраць? Тыц. Чтобы гэта не было, няхай оно тут будзе. Рыдлёўка няхай застаецца стаяць. Чому бы не, правильно? Не гэтае ж, это самае, выкарчоўваць неяк патрэбна, правильно? Так, копію. Лагічней было бы іх бліжэй да ўвахода, конечно, трымаць. Вось тут. Блин, а круто было бы навесик які зрабіць. Цікава, ці гульня дазваляе. Поворачивать. Вот так. Во. Просто реально навесик. А можно? Блин, а неяк. Цікаво. Рыдлёўка такая высокая, ці дом такі нізкі? Дом такі нізкі. Гэта літаральны сарайчык. Ну, типу... Ця рыдлёўка реально нейкая, просто космічная. З паверх. У мяне падаецца... Ну так, гэта двухпавярховік, так? Але рыдлёвачка... Ну гэта дзверы. Не, ну тут нормально по памерах. А што там з рыдлёўкай? Тут такая хрень. А, ну так, реально домик нейкі за нізкі. Давайте домик подвысім трохи. Вось так зробім. Во. Египтяне кошакам поклонялись, это зерно баранили, индусы по коровам, а молоко давали, славяне земли, кормило урожаем и так далее, что кормят, тому и молятся. Ну, в принципе, так. Ты почему не? Это, ну, абсолютно не некая концептуально дивная хрень. Это дивно. Это прям дивно. Вернем назад. Так. Это наш невялічкі сарайчык, так? Але нам патрэбна нейкі яшчэ домик. Ну, яны ж не будуць у сараях там жыць. Хаця, з іншага боку, гэта працоўнае месца, можа быць, так і пакінуць. Давайте яшчэ. Той момант, калі мне хацелася б, каб была б магчымасць зрабіць меней утульнай гульню, але, на жаль, усе гэтыя пні... Ну, все гэтыя дрэвы, яны, типу, не могуць быць у пашкоджаным стане, потому что гэта не так прыгожа будзе. Таму ад дрэва мы просто пазбаўляемся.
просто такая, типу, як вычышчаная пляцоўка. Хацелася б, конечно, прям каб тэрыторыя была, ну ладно, это не вельмі важна, гэта для нашага... Оп, і гэта сцежка, якая вядзе з лесу, так, оп. Я трошки міма трапіў. Оп, ось так. І тут я прыбяру гэтую сцежку. Шкада, што яго там не вельмі бачна будзе. Ну, і мы як бы ведаем, што ён там, але гэта як бы і сэнс для сасекі яна павінна быць. Не, мы хацелася б, каб яна была трошки адрэзаная. Так. Так, окей. А, блин, хочется ўсё ж таки нейкі домик невялічкі яшчэ дадаць, оно неяк пустовато тут. Невялічкі, я сказаў. Невялічкі. Не вось гэтую... Цікава, нейка канструкцыя атрымалася. Блин, гэта вось гэта прям нейкі навес, але ён нейкі гандлёвы навес атрымаўся. Во, вось так яшчэ. Ну, нормально. Я нават нічога змяняць у яго не жадаю. Ён, па сутнасці, тое, што мне патрэбна. Ну так, трошки у зарослай тэрыторыі знаходзіцца, але, в прынцыпе, вось так яго пасунуць. Во. Во, вось яна наша прамысловая, скажем так, ресурсная частка будзе. Авечка. Так. Далей адзначылі рэсурсы. Наступнае Д. Д у нас дэфенс, абарона горада. Штосьці, што падтрымлівае парадак. Так. З-за таго, што ў нас гэта невялічкі гарадок, літаральна будзе у нас яшчэ, ну мы тут панапіхаем домікаў розных, так? То як бы будзе, але гэта можа быць што заўгодна. Гэта могуць быць сцены ў здаравенных горада, там нейкія абаронныя асадныя штукі, можа быць проста частакол з баракамі дзесь непадалёку. Гэта можа быць проста мясцовы пры нашых памерах. Гэта па сутнасці той, хто падтрымлівае парадак, гэта звычайна проста ветэран, не ведаю, тыпу чэл, які гэта можа быць шэрыф, гэта можа быць нейкі чэл, які проста тыпу не ведаю, скажем так, дастаткова лаяльны да мясцовага там кіраўніцтва, так, і проста які можа падтрымліваць, каго паважаюць, так, то бок у нас не будзе памерам там з, дарэчы, вось это трэба перасунуць, святло неяк дзіўна распаўсюджваецца. Гэта самае, гэта не абавязкова павінны быць нейкі там прям гарнізон, гэта можа быць проста адзін чэл, якога паважаюць, так, які валодае зброю, так. На жаль, зноў жа, адзначыць яго мы не можам, але яго я бахну дзесьці тут непадалёку. Я спецыяльна сімвалічна яго бліжэй да кіраўніцтва пакіну, які сам паважае закон. Так, то бок, ну, па сутнасці гэта проста, ведаеце, ёсць такі тыпы, ну, чэлы, да якога можна у спрэчцы нейкай, вось там падраліся хтосьці, якому людзі давяраюць, які можа расцягнуць гэта. У нашым выпадку гэта не можа быць нейкая прям структура абарончая, гэта проста тыпу чэл, які можа быць валодае зброю. Можа нават не валодае зброю, проста яго паважаюць, і ён прадстаўляе тут у гэтым горадзе нейкую абарону для сялян, якому могуць давяраць. Гэта можа быць паляўнічы мясцовы. Гэта можа быць таксама самы моцны лесасек, напрыклад. Ну, вось такое. Вось, а то і будзе бяда. Ну, тут як бы сутнасць таго, які баланс можа быць скажоны спецыяльна, так? Калі мы расказваем гісторыю, асабліва там, ну, вы робіце нейкую там фэнтэзі, так? Альбо вы рэальна проста расказваеце гісторыю, вам патрэбнае месца для канфліктаў, так? І мясцовая абарона можа быць не ў ладах з мясцовым кіраўніцтвам, унутраны, ну, як бы, звычайна гэта плюс-мінус адна структура, альбо блізкая да адной структуры. Час ад часу абарона поўнасцю падпарадкоўваецца ўладзе мясцовай. Часова гэта бывае такое, што наадварот, тыпу абарона мясцовая мае больш улады, чым мясцовая ўлада, як бы, альбо яно інтэгравана нейкім чынам. То бок вы можете ствараць у любых варыянтах канфлікта, але кропка зацікаўленасці, такая вось тыпу point of interest, вы можете ствараць, так? І у вас будзе збалансаваная плюс-мінус як бы сітуацыя па падзеях, так? Вы можете штосьці дадаць туды. Вось. Зноў жа, мы ствараем як бы зараз кропкі інтарэсаў, так?
каб гэта мела сэнс у той жа момант гэта можна было бы развязаць по-рознаму. Як я не спрабую прям стварыць нейкі прям ідэальны горад, я наоборот спрабую горад стварыць, у якім лягчэй расказваць гісторыі. Прыгожа соненька выходзіць. Так. Это Бэтмен. Дарэчы, ну тыпу гэта можа быць і мясцовы там супергерой нейкі, альбо это можа быць дух. Ну звычайна з-за того, што мы кажам не пра нейкі там квест, вось, то гэта звычайна нейкая плюс-мінус фізічная нейкая ўлада, гэта можа быць, не веду, тытан які-небудзь, які абараняе горад. Гэта што-небудзь, што з'яўляецца абаронай горада ад знешніх, звычайна ад знешніх пагроз, але таксама і з'яўляецца у асноўным ад знешніх пагроз, але таксама можа быць і абаронам тры горада. Давайце зробім гэта у нас як паляўнічага, можа быць, якога. Ну, у нас, конечно, лесасекі, але ежу ж яны неяк здабываюць, я думаю, яны і ў рацэ рыбу ловяць. Вось, просто я не ведаю, не упэўнены зараз, як это адзначыць. Зараз у нас будзе домік гэтага самага паляўнічага мясцовага. Так. Ён таксама трохі ў бок. Вось, хаця не, ведаеце, я, паляўнічы нешта ў бок адносіць, так? Давайте дом лесасека. Ён хутчэй за ўсё будзе жыць, яго домік будзе вось на гэтым скрыжаванні, так? Давайте я гэтую сцежку я жадаю чамусьці працягнуць яшчэ далей, так? Хаця я планаваў тут яшчэ панаставіць домікаў, потым прадумаць гэтаму. Давайте вось тут, я думаю, домік лесасека будзе вось тут. Так. Оп. Ой, мы овечку закрыли. Хутчэй дом пераносим. Сносим дом. Овечку закрыли. Овечка, hello. Мне падабаецца фармат стрыму, зайдзем сюды да ДНД. Я з гэтага пачаў гэты стрым. Я не звёў да яго, але просто... Ведаеце, тыпу, мне далі нейкі канструктор у рукі, так? І я такі, што мне з гэтым што я магу распавесці вам на стрыме, што я магу зрабіць? Я ведаю, што я магу зрабіць, так? Вось. Просто я нават не ведаў, якія тут ёсць інструменты, вось гэта ўсё. Вось, дэфолтная, як бы, дорожка. Вось, я ведаю, што распавесці, гэта... Цяпер гэта дом авечкі, ну... Вось, я ведаю, на чым, што я умею рабіць, я умею рабіць такія штукі, і я бы рабіў што-небудзь такое. Зноў жа, калі вы гэта займаецеся стварэннем для ДНД, як бы вам не абавязкова там прям кожны візуальны момант прадумваць, вы проста гэтым не займаецеся. Вось, але... З таго, што ёсць што распавесці, чаму бы не распавесці, правильно? Я бы мог бы, конечно, замарочыцца, зрабіць нейкую просто там, не ведаю, пабудаваць нейкі Нойшвайнштайн, так, спрабаваць тут паўтарыць, але я б задзяўбаўся, ну, шчыра. І там не было бы моманту для фантазіі маёй, так? То бок мне не застаецца месца для таго, каб прыдумваць. Давайте яму вось так зробім, мне падабаецца вельмі гэтыя вуглы, так? Мы зробім у яго тут дзверы. Дарэчы, вось калі... Ага, гэта рознага фармату дзверы будуць, так? Што гэта? Што это такое? Што это за дзюрка? Ага. А что ты такое? Что ты нахрен такое? Ладно, давайте проберем лухтанейка. Это як бойницы нейкія. Заўтра цыва праз прызму ДНД. На жаль, не. Ну, типу, я не могу такое рабіць. Ну, як бы, што я распавяду, як я ў ДНД звяду цыву. Хаця не, ну, прачытанне-то можна. Так, гэта, нагадваю, у нас домік мясцовага гэтага самага. Так. А можна трайное акенка? Во, вось такое акенка. Блин, гэта патрэбна... Ну ладно, не, давайте вось яму якраз будзе. Я бы хацеў нейкі яшчэ, каб была магчымасць зрабіць гэтым... навесы нейкія. Потому что навесы вельмі крутая штука, калі у цябе не атрымліваецца зрабіць нейкую... Ну, няма сэнсу будаваць дом там, дзе не патрэбна будаваць дом. Час часу вам патрэбны просто навесы, напрыклад, над, не ведаю, над рэчамі нейкімі вашымі. Няхай яно стаіць на вуліцы, не праблема, просто каб не залівала дажджом.
Не, я цудоўна ведаю, што такое байніцы, просто на халеру яно. Ну, типу, хаця з іншага боку тут же ёсць, типу, як сцены, так? Вау. А гэта што? Што бы ты ни было, ладно. Ось гэта тут дзіўна просто дадана. Я там дзесьці пакінуў сцежку, альбо што? Што мне дзіўна, чаму ён так себе паводзіць? О! Сцяну разрэзалі, так? Ага, зразумеў. І у яе таксама ёсць дызайны, так? Так, у яе ёсць таксама дызайны. Яна таксама можа быць пафарбавана, яна можа быць з гэтымі самымі. А я бачыў, яны неяк рабілі руіны, прям руіны, то бок у мяне пачатку тое, з чаго пачалася гульня, гэта нероўныя сцены, дарэчы, былі. Просто я хацеў бы, каб яны нероўныя і былі далей. Ну-ка, дайце-ка я паэксперыментую трохі. Што там... А як там просто быў дызайн сцен, типу, як паламаных сцен, таких закінутых. Чаму ён змяніўся зараз? Это прям дызайн нейкі? Ці магу я зрабіць іх, сказаць, што яно зверху... О, вось! Ага, вось, типу, як усё зразумеў, вось такі... Там, типу, адзін з дызайнаў гэтых сцен. Самая левая иконка, так. Там просто, ну, типу, як гэта самае, забыўся, як называецца, зубцы на сценах, якія, у іх ёсць назва яшчэ. Французская, дарэчы. Просто слово вылетело з головы. І вось оно было. Так, гэта у нас мясцовыя якраз такі... Блин, давайте яму хоць нейкую адзнаку, нейкую, каб ён вылучаўся. Ну, яго, дарэчы, будзе святло. Ён у нас прадстаўнік, як бы, мясцовага закону, так? У яго павінна штука быць у даволі добрым стане, так? Дарэчы, забыўся вось тут дадаць. А то як яна тут? Дзе ў іх магла б быць? Вось тут магла б быць. Хаця я гэта дзіўна неяк выглядаю. Давайте... Дзе ў яго можа стаяць та печка? Вось тут... А, вось тут акенка у нас няма. О, вось тут будзе. Так. Нейкае ўпрыгожванне хочацца яму. Па-па-па-па-пам. Во, на краю дома вось такое будзе. Давайте я іншага колеру зробім. У нас там чырвонае гэта дрэва. Я не жадаю, каб яно было супадала. Я жадаю яму іншы колер. Так, тырк. Ты будзеш у нас... типу, ці будзе ў іх спалучэнне, ці не будзе ў іх спалучэння. Окей. Давайте блакитненько ему будет. То есть такое. И больше окенок, а то он не без окенок живе. Дивно. До речі, думаю, його доволі великі. Може бути його позменшить по помірах. Як мінімум менш, ну, такі не такі широкі зробити. Типу, просто реально прям здоровенно атрымліваецца дом. Як занадта заможна для нашага невялічкага сярэднявечча. Я разумею, што гэта фэнтэзійнае сярэднявечча, тут што заўгодна можа быць. Але ўсё ж такі дамы, як бы, звычайна, плюс-мінус абмежаваныя. Так. Так? Ну, прям, ну, ладно, давайте, не, няхай будзе круты ўсё ж такі дом, такі, нормально. Тут мы акенкі дададзім, але... Такія простенькія. Оп. Оп. Тым больше яны дадаюць больш аб'ектаў з розных бакоў. У ту вялікую хату патрэбна дзве печкі. Як бы мае сэнс, так,
Мы можам, дарэчы. Просто я не ўпэўнены, я магу сабе ўявіць. А што гэта, чаму яно тут робіць? Што ты тут робіш? Во, вось, куды-небудзь сюды. Можна на акенка зверху вось такое гэта паставіць? Не, вось так зраблю. Гэта самае, я магу сабе ўявіць тыпу одну печку ў двухпавярховым доме, калі яна ідзе наскрозь, так? Спадчына ад бацькоў мае сэнс. Але я не магу сабе ўявіць нармальна, як бы што з гэтым рабіць будзе, ну як бы як дзве печкі, тыпу, ну як яно працуе. Вось. То бок я рэальна канструкцыю толькі адной уяўляю, хаця з іншага боку гэта можа быць вось тут і тыпу вось тут другая, так, каб з двух бакоў дома абаграваць. Просто я не ведаю, як гэта звычайна робіцца. Я нагадваю, я гарадскі чалавек ушо, я толькі на паперцы гэта ведаю. На той жа момант я не ведаю, як яно будзе, калі там акенка. Вось тут хутчэй ўсё, у куце будзе, вось так. Во. Вось так, нармальна, яно вось тут у куце будзе і для кухні, а гэта тыпу для, не веду, для спалень, там, не веду, для пакояў. Што-небудзь такое. Так. Добра, гэта у нас дом лесасека, які ідзе на працу і там працуе, так? І гэта у нас, ён у нас напрямую звязаны, абарона напрямую звязана ў горадзе з гэтым самым. Ну, па сутнасці, ён як бы выконвае дзве задачы. Зноў жа, горад невялікі, таму нармальна, калі супадае. Раскулачылі купца, з хаты зрабілі камуналку, дзе сям'і ў доме жыве. Не, у яго можа быць проста, ну, тыпу, як гэта спецыяльна для кухні, так, дымаход, а гэта вось для гэтага самага. Для пакояў, для абагреву альбо для коміна просто. Ну, в сэнсе, што гэта комін яны дзве штукі. Дарэчы, чаму яны розніца па колеру? Це накасячыў дзесьці. Так, гэта я зраблю. Тыпу, ці ідзе з яго дым, ці не ідзе, можна ўказаць. Давайте вось так будзе. Няхай так. Блін, яны рознага колеру ўсё роўна. Вось так, яны аднолькавага колеру. Во. З-за блізка коміны да кутоў трэба больш да цэнтру, каб не губляць цяпло. Тут, калі да цэнтру, то тады не мае сэнсу рабіць два. Ось такая штука. То бок для маленькага дома, так, дарэчы, ну, не, ты агулам маеш рацыю вось тут, напрыклад. Вось тут я згодны, і тут можна спакойна перанесці. Чаму ты не пераносішся? Давай. Ён не ждае на іншы бок. Вось тут прямо у цэнтры прям пахнем. То ставіць у кут, да я і кажу, тыпу, тады не мае сэнсу другой. Тады мы прыбіраем просто вось гэтую. Ну і чаму яна не перасоўваецца? Перасоўвайся. Давай, вось. Вось так мы зробім. І ўсё. І тады ўсе задаволены, правильно? У нас не будзе. Вярнулі назад яшчэ адзін комін. Вось так. Овечка. Так, што у нас далей? Канапавыя крытыкі. Не, ну тыпу, гэта ўсё мае сэнс, просто што мы сканцэнтраваныя быў на фэнтэзійнасці гэтай сітуацыі, як бы, каб яна выглядала эстэтычна прыгожа. Пры гэтым мела дастаткова сэнсу, каб мець як месца, ну, як мясцовасць, а не кожную дэталь прям правільная. Вось, я агульна. Звычайна, ну, просто робіцца, калі робіцца такая штука, то табе патрэбныя штукі, за якія зачапіцца, так, ну, тыпу, у сэнсе, што, гісторыяй, так, а дэталі перапрацоўваюцца ўжо у моманце, в сутнасці, яны не вельмі, яны часта не настолькі важныя, хаця камусьці, блин, важней, я скажу, ёсць людзі, якія прям і ў ДНД будуць дакапвацца, дзе печка стаіць, чаму печка ў іх не ў правільным месцы стаіць, гэта неправільны сусвет, ідзіце нахер, ну, тыпу, калі гісторыя была пра цмокаў, але важна, дзе печкі стаяць. Ну, ось, тыпу, ёсць хапай людзей такіх. Ось. Можа быць, сістэма, калі на дзве печкі агульны комін. У мяне так. Ага. Я просто, зноў жа, я з гэтым не знаёмы. І мне знаёмы толькі канцэпт адной і ў цэнтры. Тыпу, вось такое. Ну, з гэтым я знаём. Нават на двухпавярховы дом, але ўсё роўна гэта як бы адзін комін.
Вось просто што я разумею, так мне таксама тыпу ёсць як і коміны, так і печы, гэта сумяшчоная штука, і просто што ну як ёсць была калісьці. Вось і у старым доме, і там у прынцыпе ўсё добра працавала, у тебя ёсць і печка, і комін, і гэта ўсё адна штука, так. І выхад адзін. Просто калі дзве мне сказалі, калі ў цябе два выхады, яны павінны быць разнесены ў хаце неяк. Я бачыў, па-моему, французскія гэтыя самыя, ну, у Францыі, так, альбо ў Брытаніі, тыпу, на невялічкі нават дом можа быць два выхады. І вось гэта мяне здзіўляла. Вось, я так разумею, ну, я по такому прынцыпу, таму што там падаецца абсолютно пофіг, там размяшчэнне для мяне рандомнае выглядала. Вось, але можа мне хтосьці можа патлумачыць, у чым логіка такога. Вось. Оп, так перанесем трошки ў лагічнае месца. Так. Мы скончылі з абаронай, так. У нас насамрэч засталося адзіная толькі рэч ва ўсім гэтым. Гэта S, гэта social. І гэта месца сацыяльнага збору. Гэта можа быць пляцоўка, рынак, гэта можа быць гэта самае. Гэта можа быць паб мясцовы, гэта все што заўгодна, любая сацыяльная штука, якая не прывязана ні да чаго, не абавязкова прывязаная да чагосьці з таго, што існуе. Так, у вас можа быць Underworld, як бы, ну, то бок, тыя, хто супрацьстаяць, як бы ўладзе могуць быць часткай гэтага паба, але мы кажам пра гэта сам, мы кажам канкрэтна пра такую сацыяльную як бы хаб нейкі, у якім людзі могуць сабрацца, абмяняцца навінамі, то бок хто ідзе, тыпу, ідзе вольная, тыпу, размовы і абмеркаванні, і абсалютна ператасоўваюцца розныя слаі насельніцтва, то бок тэарэтычна ў гэтым месцы, дзе могуць сустрэцца у любыя з як бы бакоў, якіх я апісваў, так? Дарэчы, я зноў жа пералічваю, мне падаецца, я кагосьці прапусціў. G-U-A-R-D. Не, усё, апошняе застаецца. Ты геймастерам па ДНД бываеш? Ну, як бываю. Я як бы геймастер ужо... Мне складана сказаць. Я раней заўсёды казаў 7 гадоў, але гэта ўжо неправда. Зараз 26 год. Гэта значыць, што я геймайстер ужо 10 гадоў дзесьці. 10, можа, больш за 10. Дзесьці, можа, 10-11 гадоў, может 12. Смок ён што, ну праляцеў, ну карову скраў, а на дах нагадзяў, а добрая пешка ратуе цябе кожны дзень, і прыгатаваць і пагрэць, і нават паспаць на ёй можна. Не, як бы з боку гледжання як бы селяніна, вось, гэта важна. Я ніякага сумневу. Просто калі гісторыя сканцэнтравана, ну, мысленне такое, што у першую чаргу у гісторыі павінна быць сканцэнтравана ўсё на тым, што важна для гісторыі. Вось, калі гісторыя лухта нецікавая, то не важна, дзе там печкі стаяць. Але калі людзям цікава ўжо, дзе стаіць печка ў гэтай гісторыі, гэта значыць, што гэта добрая гісторыя, таму што людзі, ну, конечно, душнілы, але, тыпу, яны дастаткова ў сітуацыі паглыблены, каб дакопвацца да дэталяў. Хаця, альбо яны просто душнілы. Ну, адно з двух. Навуковая практычная даставернасць самая галоўная ў фэнтэзі. Ну ладно, ўсё, рукі ўверх, абсалют сінема. Может быть, система так, на две печки, это я уже читал, это поведомление. А не ждаешь как-нибудь для твичовской стримерской тусовки ДНД организовать? Гэта занадта много падрыхтоўкі патрабуе. ДНД не патрабуе шмат падрыхтоўкі, калі ты ведаеш, як падрыхтоўваць. То бок, вось гэтая сістэма, гэта не моя сістэма. Сістэма Guards я скраў, ну, як я ўзяў чалавека, які выклаў відэа па гэтаму, калі вы можете ждаць і пашукаць, і вы Dungeon майстры, альбо вводзіце гульні, альбо просто ствараеце фантазійныя сістэмы. Я раю вам пашукаць відос, лут гоблин нейкі там, я яго канал глядзеў актыўна, але гэта, можна сказаць, самае золотое, што ёсць на яго канале. Ну ладно, неправда, у яго ёсць добрыя відосы, але гэта прям золото. Гэта прям вельмі важная штука, якая вельмі спрашчае мне стварэнне, хуткае стварэнне гарадоў. То бок я літаральна за там 15 хвілін магу стварыць горад, які мае сэнс і прапрацаваны, і нават я магу зразумець. Нават калі не ведаю дэталяў, я ўжо ведаю, што ў гэтым горадзе дзе, я ведаю, якія штукі, і я ведаю, ён не будзе выглядаць пустым.
так, дакладна, ён будзе жывы, ён будзе натуральны, у ім будзе свае канфлікты, і я заўсёды магу сказаць, што калі нават падзеі адбываюцца дзесьці у пэўнай частцы горада, я заўсёды ведаю людзей, тых, хто могуць быць нездаволены тым, што там адбываецца, і прыйсці, і сітуацыя можа неяк змяніцца. Вось, мне не патрэбна прыдумваць штосьці на хаду, часта імправізацыя гэта добрая падрыхтоўка, то бок у мяне ёсць невялічкія такія лайфхакі, якія дапамагаюць мне нешта круціць у пэўны момант. Вось, і рэжысіраваць, больш сканцэнтравацца на гісторыі, калі мне патрэбна сканцэнтравацца на гісторыі, замест таго, каб прыдумаць штосьці новае, ну, проста ў нататках сабе занесці. Наконт таго, каб падрыхтаваць для твічоўскіх, я ніколі не вадзіў для незнаёмых людзей, ні разу, ну, прям ні разу. Ну, тыпу, мала знаёмых, тыпу, прыходзяць сябры сяброў, у мяне можа быць большая частка групы людзей, якіх я не ведаю, бачыў першы раз, вось, і для іх праводжу першую іх сесію ДНД. Такое бывала не раз. Гэта знаёма, але на запіс рабіць ДНД гэта іншае, гэта адрозніваецца, я ўжо такую думку агучваў, калі паказваў там стрым па просто гайд па ДНД для пачаткоўцаў, данжн-майстраў, калі што ёсць запісы на Ютубе, калі вам цікава, пару стрымоў нават было на гэтую тэму, я розна абмяркоўваў і расказваў, дзяліўся досведам, скажем так, але я так і не дабраўся да прафесійнай часткі. Гардс, метад Гардс, гэта якраз таки адзін з такой, скажем так, прасунутай штукі, якая пачаткоўцам абсолютна бессэнсоўна, але калі вам цікава, вось гэты метад можна куды заўгодна запіхнуць, і у вас будзе плюс-мінус все працаваць. А пры гэтым гэта можа быць нават кіберпанкавы сусвет. Ладно, неважна, я пераключыўся на тлумачэнне, але падрыхтаваць для твічоўскіх гэта, канешне, магло бы, гэта цікава у канцэпце, але можа быць цікава толькі на адзін раз. Глядзіце, якая праблема. Часта людзі, нават не гледзячы на тое, што ўсе файныя людзі, калі яны збіраюцца ў паці ў ДНД, яно можа быць не так цікава, як падавалася, ну, тыпу, спачатку. Таму што кожны можа уяўляць сабе, якім павінна быць ДНД і як яму будзе весела ў ДНД, можа уяўляць па-рознаму. Гэта першая штука, якая можа быць праблемай, скажем так. Не абавязкова яна будзе, але я проста агучваю. Другая штука, гэта тое, што людзям не ўсім можа спадабацца, то бок нават калі чалавек актыўна гуляе, тыпу, яму можа быць цікава адзін раз, два разы, але агулам яму не вельмі цікавая гэтая тэма. Ну і па-трэцяе, калі ідзе запіс, то людзі часта паводзяць сябе, ну, я думаю, што для стрымераў гэта можа быць не настолькі актуальна, але, ну, я не ведаю, я па сабе кажу. Вось, але можа быць для кагосьці гэта дадатковы ресурс эмацыйны, які патрэбна укладваць у гэта, і людзі спрабуюць зрабіць шоу, а я, ну, тыпу, у мяне мыслення шоу няма, калі я гульні ваджу. Ну, тыпу, я не ў тым стане. Я спрабую зрабіць так, каб маім гульцам было весела. Маім гульцам было весела. За гэта можа быць не абавязкова цікава назіраць збоку. Вось такая праблема. Я не ўпэўнены, што мае гульні прям супер самая цікавая, неабходная прям людзям рэч. Я чалавек з досведам, я ўмею будаваць гісторыі, але ў мяне ёсць слабасці, напрыклад, я лянюся адыгрываць персонажаў, напрыклад. Я просто лянюся, я магу, раней я вельмі актыўна гэта рабіў, просто мне лянотна часта. Ну, тыпу, я не жадаю укладвацца ў гэта. То бок, ну, што патрабуе гэта навык, які я трошки падзабіў паляпшаць свой, гэта рэальна просто адыгрыш персонажаў, ну, тыпу, імправізацыя за персонажа. Вось, я часто просто кажу, што персонаж кажа. Ну, ты просто словамі. Гэты персонаж вам кажа вось гэта. Таму што гэта просто патрабуе менш ресурсаў, а ДНД гэта часта пра марафон, а не пра тое, каб у моманце прям супер шоу зрабіць. Вось. Зразумела, для твіча хацелася б нешта такое, а мне лянотна просто. І энергіі не хапае. Ну, тыпу, гэта просто, тыпу, энергічная такая штука, якая патрабуе шмат энергіі ад мяне, якой я не хацеў бы захаваць наадварот. Я бы хацеў, каб я рабіў менш, чым я раблю зараз. Вось, прыкладна так. Я бы хацеў, каб так было прыкладна. Вось. Але тэхнічна гэта магчымая рэч. Як бы магчымая, просто у мяне сумневы, што яно будзе настолькі добра, як некаторыя сабе гэта уяўляюць. Вось. Я думаю, я не жадаю вельмі расчароўваць людзей. Мне падаецца, што гэта будзе значна прасцей, чым можна гэта уявіць. Так, гэта сцежка, конечно, занадта шырокая можа быць. Так, што я? Сацыяльная штука. Нам патрэбны паб. Это відавочная такая штука, месца, дзе яны збіраюцца. Гэта, конечно, можа быць і вось гэтае дрэва сацыяльнае, альбо рынок. Цікава, я магу, вось калі былі бы навесікі, я мог бы рынок зрабіць. Наколькі я абмежаваны, то бок, вось гэты плод,
У яго ёсць нейкі налады? Толькі колеры плота. Ага. Блін. Але іншай альтэрнатывы няма, а ты зараз... Вау, яго можна прям высокім зрабіць. Альбо зусім нейкім абчым. Іншай альтэрнатывы няма, гэта ты пра што зараз? Так. Блин, что бы могло бы быть? Что-нибудь изменяется? О, вау. Добра, в залежності від території, воно зміняє свій внешній вигляд. Бачите? Зараз поспробуємо. Давайте ось гэтую штуку зробимо, покладемо тут якби. Оп. Я зроблю... Мне потрібно тестово домик поставить. Так, не, домик не адрозніваецца ніяк. Па-па-па-пам. Гэта у нас невялічкі такія. Я просто тестую пакуль. Потому что я ждаю зрабіць невялічкі... Ага. І оно так будзе выглядаць, так? Угу, як такая, як аркі. Гарадскі рынок можна было бы зрабіць. Ну, гарадскі такі, але, на жаль, не атрымаецца. Вось такі можа быць. Давайте я зараз яшчэ паглядзім, ці магу я іх упрыгожваць. Хаця бы, каб яно хаця бы трохі нагадвала рынок. Мне просто візуальна так оно нават не чапляецца. І ты, штука, не чапляешься. Просто вось гэта магло бы быць як адзначэннем рынка па перыметру, але мне навесікі патрэбны. Калі можна было абіраць паміж паглядзець ДНД такое ці такое, а можа з гэтымі, але гэта, напэўна, будзе адзінае на беларускай. Я як бы... О, божукна! Што ты нахрен за пачвара? Я зламаў гульню зараз, альбо што? Гэта ж ненармальна. Ага, я гэта... Все зразумеў, я тыпу взяў гэтую штуку, толькі падняў яе. Разумеў. Тыпу, ДНД на беларускай, мне падавалася, хтосьці вадзіў? Не? Не, ну тыпу, ёсць людзі, якія водзяць ДНД, я ведаю дакладна, ёсць групы, якія ДНДшныя, якія робяць гэта за грошы, там вось такое... Ёсць клубы ў Варшаве дакладна, ведаю такіх людзей, якія такое робяць, ладзяць. І я думаю, што, можа быць, ёсць якія-небудзь каналы, просто яны супер не... Ну, такія прям вельмі нішавыя. Просто ДНД вельмі нішавая такая штука. Яна не можа быць выбуховай. Ёсць феномены Мэта Мёрсера і падобных ДМаў, якія самі па сабе прафесійныя акторы, якія зарабляюць нармальныя грошы на канкрэтна падобных рэчах, і яны яшчэ любяць ДНД. Дарэчы, Він Дізель таксама вялікі фанат ДНД, і нават шоу у яго ёсць сваё ДН Дізель. Вось, калі вам цікава, гэта той самы, які з 3Х, там вось гэта чел. Такая вось цікавая як бы штука. Але, зноў жа, гэта як бы, гэта ўсё роўна нішавае хобі, даволі нішавае. Ось, я думаю, я не ўпэўнены, чаму людзям цікава глядзець яго, а не гуляць. Ну, я разумею, што хутчэй, калі магчымасці пагуляць няма. Глядзець мне цікава было бы, там, той ж Vox Machina ў сэнсе, ну, альбо такіх хоць прафесійных, альбо ніяк. Ну, типу, потому что не настолькі захапляльная. Ось. Ёсць просто смешныя чэлы, якія смешна неважна, што яны будуць рабіць, у якую настолку яны будуць гуляць. Ось. І ДНД тут не абавязкова як бы як паказнік гэтага. І я, можа быць, просто так гэта ўспрымаю, таму, можа быць, не ўяўляю сабе, як гэта зрабіць цікава тым вось гэтай аўдыторыі, якая зацікаўлена ў праглядзе, там што сам не з'яўляюся гэтай аўдыторыяй. Калі б у меня была група, якая была бы шчасліва просто, ну, у адкрытую гуляць, можа быць, тады было бы і цікава. А зноў жа збіраць стрымераў просто для таго, каб пагуляць у ДНД, ну, можа быць. Вось, можа быць. І куткі вялі стрымы па ДНД. Прынамсі, запісы такіх стрымаў у іх на YouTube. Вось, да і куткі можаце схадзіць. То бок, ну, зноў жа, гэта ДНД вельмі залежыць ад тыпу людзей, якія вядуць, і яно вельмі па-рознаму можа выглядаць. І для тыпу выбар ёсць, просто што гэта не тое, каб супер папулярная штука, я кажу. Ну, прям супер нішавая.
Это трэба разумець. Ларок з півам і пляц Францыска. Я не ведаю, што я раблю. Я магу як фестывальную плошчу нейкую зрабіць, але яна таксама абмежаваная будзе. Я бы хацеў канкрэтна латкі нейкія там з рэчамі, што-небудзь такое. Вось, але мне не хапае яшчэ быццам бы аднаго інструмента, які сказаў бы проста гарадская хрень нейкая, тыпу вось такое. Таму што вось такую нейкую як фестывальную хрень я могу падрыхтаваць, нейкую турнірна-фестывальную, але не латкі з ежай. Можна ли сцену... Так. На сцяне акенка можна ли ляснуць акенка на сцяне? Падаецца, не. Зараз я эксперыментую, просто не пытайце. О, цікава. Выбітая акенка. Цікавая комбінація. Так. Акенка не чапляецца за гэтую, так? Не чапляецца. Наколькі я разумею, ДНД часцей пра офлайн сустрэчу. Просто бачыў у друзей ігравы блогі расійскія раз на тыдзень стрымы па ДНД на твічы. Трошкі паглядзеў, таму і пытаю. Ну так, гэта і пра офлайн, але некаторыя добра баюць часы онлайн. Але я вёў онлайн-кампанію, кампанія атрымлівалася даволі файная. Але мне так сумна было ад таго, што я не бачу людзей. Вось, ну тыпу дзесьці там, ну там хтосьці на кухні ў сябе сядзіць, ён пераключаецца на то, што ў яго дома адбываецца. Ну вось на такія тыпу рэчы, і мне было сумна. Ну тыпу сумна хутчэй не таму, што там гульцы неяк вінныя, а ў тым, што ўсё ж такі бачыць ужывую людзей неяк прыемней у ДНД. Ну тыпу што гэта я? Я тую штуку выцягнуў, адкуль яна ўзялася, такі што гэта такое. Я асабліва нічога не ведаю пра ДНД, таму аднойчы паглядзець, як гэта адбываецца, было б цікава. Я ўжо ладзіў стрым па тлумачэнню, што такое ДНД, як яно працуе. Вось. І што гэта насамрэч не вельмі тыпу складаная штука. Гэта па сутнасці вельмі простая ў сваёй канцэпцыі штука. Ёсць вядучы, які як гэта? Кожны раз, калі я тлумачу ДНД, прасцей патлумачыць проста цыкл таго, як он гуляецца. Цыкл просты. Я описываю ситуацию, я ведучий гульні, так, я описываю ситуацию, гулец, я ведучий, есть гулец, наприклад, один. І ви можете, кожен з вас може уявити себе на місце гэтага гульця, так? Ви керуєте одним персонажем, якого ви створили, за історію якого ви відказуєте. Ми разом домовляємося, ну, типу, наприклад, ви берете фільм, любий фільм, давайте візьмемо некий фільм, не веду, там, Гаррі Поттер був би, або Уладар Перстенков, самый дефолтное для ДНД у Гоголя. Вы берете под себе контроль над Фродо, так, і ви розказуєте, що ви робите у розній ситуації. Тобто, наприклад, ми беремо некую сцену, так, возьмем, і Фродо йде по лесу, так. Я, як ведучий, кажу, що десь у лесі щось шевелиться. Наближаецца чуйна капыты, магчыма, гэта Назгул, хрен яго ведае. Вось, я описываю ситуацию, і я пытаю, што ты робіш у гульца, і гулец, які адказвае за Фродо, ён прымае рашэнне, вы, я гулец, прымаеце рашэнне, што рабіць, схавацца, сустрэць таго, хто едзе на кані. Вось, вашае рашэнне. У залежнасці ад таго, што вы вырашылі, падзеі пайдуць розным чынам. Ну, напрыклад, гэта насамрэч, напрыклад, вы вырашылі схавацца, і гэта быў насамрэч Назгул. Я ведаю, што гэта Назгул. Вы не ведалі ў той момант, але маглі здагадацца. Вось, вы вырашылі схавацца, але Назгул можа вас заўважыць, можа такая штука адбыцца. І тут мы не ведаем, ні я, ні вы не ведаем, за таго, што я не ведаю, што збіраецца рабіць гулец, а гулец не ведае, што адбываецца, ну, тыпу, за межамі яго персонажа, скажем так, за зонай абзора яго персонажа, то у нас есть момант такой зацікаўленасці з двух бакоў, таму што мы абодва не ведаем, як развяжацца гэта гісторыя. І каб развязваць такія вось яшчэ сітуацыі, каб мець яшчэ менш ведаў пра тое, што будзе адбывацца далей, мы кідаем кубы, якія будуць казаць, напрыклад, Фродо вырашыў схавацца ад Назгула, і Назгул можа заўважыць Фродо, але я як вядучы не проста кажу, што не, ён заўважыў, альбо ён не заўважыў, тады не цікава для мяне, і для гульца не цікава, таму што мы абодва будзем ведаць, што я поўнасцю ў кантролі гэтай сітуацыі. Мы кідаем кубы, каб вызначыць, ці атрымалася ў Фродо гэта, ці не атрымалася. І у залежнасці ад таго, што
як сітуацыя разгарнулася, напрыклад, ён яго заўважыў, і Фрода пачынае бегчы, напрыклад, і гэта ўжо вырашае гулец. А Назгул, вядома, ну, я ведаю, што Назгул, у прынцыпе, мэтанакіравана будзе паляваць на Фрода, як толькі зможа. Вось, і мы атрымліваем сцэну пагоні. Альбо, наадварот, Фрода атрымалася схавацца, і Назгул праехаў далей. Вось прыкладна так. Гэта ўвесь канцэпт. Гэта ўвесь канцэпт ДНД, любой іншай настольнай ролевай гульні я зараз патлумачу. Ёсць невядомасць з боку вядучага, таму што не ведае, што будзе рабіць гулец. Гулец не ведае, што будзе рабіць, што адбываецца ў сусвеце УДМа, так? Ну, што адбываецца навокал. Але праз пэўныя пытанні і паразуменні тыпу апісання нейкіх сітуацый ён можа зразумець, што можа адбывацца. І ён на аснове гэтай інфармацыі прымае рашэнне. І ў моманты, калі гэта можа прывесці для чагосьці драматычнага і важнага, то мы кідаем кубы, каб вырашыць, як развязалася канкрэтна гэтая сітуацыя, і на аснове гэтага будзе будавацца наступная сітуацыя, таму што далей гэта будзе працягваць гэтая гісторыя. І гэта можа працягвацца бясконца. Усё. Вось увесь падыход. Так. Латкі з рэчамі гэта ўжо Manor Lords. Ну, дарэчы, было бы. Мы можам тэарэтычна, бачце, тут некаторыя сцены дамы генеруюць такія аб'екты. Мы можам здупліцыраваць іх. Давайте, можа, вось так зробім. Во. Зараз мы карацей тут зробім. А я магу яшчэ нейкія, тыпу, адмет? Сена. Цудоўна. Мётлы, рыба. Рыбу забираем, рыба ідзе до нас. Мы зараз, карацей, зараз мы выкруцімся, чат. Все нормально. Яшчэ што ёсць? Кветкі. Вось гэта можа на рынку быць. Я зараз просто сабе прадметы рэальна генерую, якія могуць быць там, і забяру. Тут лесыца нейка? Так, это лесыца. Кола. Давайте, чаму бы ні кола не было бы? Дзе-небудзь там прытулім яго. ДНД гэта не асобны сусвет, а просто набор правіл. Гэта набор правіл. У першую чаргу гэта набор правіл. Правілы патрэбны для таго, каб не патрэбна было, ну, вядучаму гульні, не патрэбна было прыдумваць кожны раз, што як працуе. Разумееце? Гэта спрашчае тады проста размову паміж гульцом і вядучым у тым, што вы абодва бакі ведаюць, як штосьці можа быць, ну, тыпу, як яно можа працаваць. І дапамагае сімуліраваць гэты сусвет больш падрабязна, без неабходнасці прыдумваць усё па новай. Разумееце? Гэта, ого, якая штука. Вось гэта мы таксама забіраем. Зараз мы рынак зробім, карацей. Рынак будзе самы складаны, попадаецца ў маёй этой камбінацыі. Так, кірунак. Во, карета яшчэ, блин. Вау. Усё, телега гэтая. Так, набор правил. То бок можна прыдумаць карту Вызімы ці з Кінграда, прыдумаць сітуацыю, у якую патрапілі гульцы і адыгрываць яе. Так, любая сітуацыя, абсалютна. Вы не абмежаваны толькі сваёй фантазіяй. Абсалютна нічым. Усё абмежавана фантазіяй вашага вядучага і вашай асабістай фантазіі. Ось усё. І няма ніякіх больш абмежаванняў. Вы можете адыгрываць любую сітуацыю з любой. І якія стойкі, ачмурэць, зараз мы такі заляснем. Там рынак будзе просто камзда. Мне, правда, я не ведаю... О, не, пачакайце, а вось гэта ўжо ў мяне ёсць. Яно па колу пайшло, так? Так, яно ўжо па колу пайшло. Я зараз гэтую замяню, тут не вельмі лагічна, што яно тут знаходзіцца. Давайте, тут былі дровы. Ты куды падляцела? Ладно. Во, вось гэта лагічна для гэтага самага нашага. Вось. Па-па-па-па-пам. Ды не ля хаты можна праглядзець, а на рынку. Ну, на рынку просто яно тут згенеравана, і калі што я... ну ты маеш рацыю, я не вельмі здумаўся над гэтым. О, дарэчы, вось гэтую можна штуку яшчэ ўзяць. Просто сабе скрасці. Оп, пум. Во, вось наш рынок будзе зараз, мы зараз набудуем яго.
была партыя ў Doom па правілах ДНД. Так, вітаю, містер Сінкер. Па сутнасці вы не абмежаваны ні сеттынгам, ні сітуацыямі. Адзінае, што лепей я раю падбіраць гульнявыя сістэмы, таму што ДНД не адзіная настольная ролевая. Калі вы ждаеце гульню па зорных войнах, раю вам выкарыстоўваць штосьці, што зроблена ў першую чаргу для гэтых самых, для сеттинга зорных войн. Ну, типу, штосьці, што просто будзе прыкладна ў тым напрамку працаваць, каб вам не дапрыдумваць гэтых правілаў, таму што вы задзяўбецеся. Шчыра, вось, ну, літаральна, гэта вам просто спрасціць задачу будаўніцтва сусвета. Але вы не абмежаваны нічым, гэта можа быць сітуацыя з любога вам падабаючага фільма, кнігі. Звычайна людзі збіраюцца на агульную фантазію, так? І ДНД гэта пра тое, як вы разам як бы фармуеце гэтую фантазію. І я таму кажу, кожны стол вельмі адрозніваецца ад іншага. І гэта не, ну, типу, бывае так, што гульцы просто не падыходзяць пад стол, напрыклад. То бок ніякай праблемы з гульцом няма, просто ў яго свая фантазія, якая, ну, просто не падыдзе, не падабаецца іншым, альбо як ён яе вырашае. Таму калі это самае, кагосьці просто кажуць, вы... Опа, у нас 10 хвілін до конца галасавання, дарэчы. Не галерыя затрындзеўся, можа, гадзіну уже трындзеў. Гэта самае. Калі ну, гэта нармальна сказаць чалавеку ДНД просто, типу, чел, ты просто не падыходзіш да гэтага стола. Гэта абсалютна штука нармальная, таму што чалавек просто не трапляе ў настрой кампаніі, настрой людзей, і гэта ок, абсалютна звычайная штука. Вось, і просто у мяне такое рэдка было, ну, просто людзі звычайна такі адваліваюць, яны разумеюць, што ім трошкі не заходзіць тое, што адбываецца, напрыклад. Такое таксама было. Я кажу, я не той, каб супер ідэальны ДМ, у якога ўсё ўсім заўсёды падабаецца. Вось, заўсёды ёсць пэўныя пажаданні у людзей, і яны свае. Партыі ў сеттынгу без магіі бываюць, так? Ну, типу, звычайна не ДНД выкарыстоўваецца. ДНД вельмі сістэма, якая накіравана вельмі моцна на магію. Прям вельмі моцна на магію яна сканцэнтравана, і яна як бы і падыходзіць для больш жорсткага сярэднявечча, але лепей пашукаць што-небудзь больш падыходзячае пад гэтую тэму. Вось. Хаця, зноў жа, типу, мінімум магіі вы можете рэальна абмежаваць, але гэта абмяркоўваецца паміж гульцамі. Просто кажу, ДНД збалансавана вакол магіі вельмі моцна. Типу, 50-60% ДНД гэта магія, і вельмі моцная магія. Ну, типу, прям, якая змяняе сусвет. Але ніякай праблемы. Можна адыгрываць стэлс-лучніка са Скайрыму, ну, я што не раблю, а мне кожны раз стэлс-лучнік атрымліваецца. Ладно, просто можа быць стэлс, не абавязкова лучнік. Я, можа быць, я просто не дагуліваў свайго орка-варвара дастаткова далёк, таму што ён у небачнага орка-варвара ператварыўся ў пэўны момант. Вось. Disco Elysium. Ну, Disco Elysium, зноў жа, Disco Elysium цудоўная гульня. Просто што, як бы, замест таго, каб напружвацца і спрабаваць Disco Elysium перарабіць на... Ну, в сэнсе, ДНД перарабіць пад Disco Elysium, я бы хутчэй узяў гэта самае. Давайте неяк тут у нас... Я бы замест гэтага ўзяў просто нейкую сістэму, якая больш сканцэнтравана на фантазіі. Ёсць сістэмы, якія патрабуюць мінімальных... Ага, там вось так атрымліваецца. Я бы ўзяў сістэмы, якія патрабуюць просто мінімальных зменаў і ўсё. Ну, то бок гэта, типу, досвед патрэбны. І звычайна такія штукі робяць данжн-майстры, то бок, ну, альбо вядучыя гульні, там неважна, як яны называюцца ў залежнасці ад сістэмы, таму што ёсць зусім розныя назвы. Данжн-майстер замацавана просто з ДНД звычайна. Вось. І я бы браў штосьці просто больш такое нейтральнае, скажем так, што не прывязваецца да канкрэтнай там магіі. Вось. Мне ў галаву зараз нічога не прыходзіць, я не настолькі шмат сістэм спрабаваў. Маё знаёмства з сістэмамі гэта Call of Cthulhu, Зов Ктулху, гэты самы ДНД, Mothership, касмічны хорар, і Blades in the Darkness. Blades in the Darkness. Вось такое. Але я павярхова толькі чытаў Call of Cthulhu і гэты самае. І Blades in the Darkness. Я кожны раз, па-моему, неправильно вымаўляю. І там нейк... Клінкі ў цемры, карацей. Я іх толькі павярхова чытаў. Цікавыя сістэмы. Просто, што я іх ніколі не карыстаў. Ёсць супергеройскія сістэмы, спецыяльна, каб вам зручна было супергероіку рабіць. Ёсць... Што яшчэ?
Ну, типу, ну, лавкрафтянскі хорор я уже назваў Call of Cthulhu. Mothership гэта літаральна чужы, але любы касмічны жах такі. Падыдзе цудоўная сістэма, я вось яе я спрабаваў, мне вельмі спадабалася, вельмі простая, максімальны ДНД гіганцкі набор правілаў, Mothership мінімальны набор правілаў, самая па типу сціплая ТТРПГ, ну, у сэнсе настольная ролевая гульня, якую я бачыў пакуль за увесь час. Максімальна простыя правілы. Cthulhu Saves the World, Super Hyper Enhanced Championship Edition Alpha Diamond DX Plus Alpha Fez HD, Premium Enhanced Game of the Year Collector's Edition, without avatars. Блин, без аватараў. Шкада без аватараў. Вось, і есть, карацей, Call of Cthulhu, і гэта таксама ролевая гульня. І яна сканцэнтравана на лавкрафтянскім хорары. Ось. То бок, там сістэмы, якія дапамагаюць вам лепей арганізоўваць сітуацыі. Вось. І могуць накідаць вам добрую частку дадатковых ідэй, за якімі вы можете, типу, спакойненька сабе нешта накручваць. Так. Зараз мы рыначак наш зробім. Оп. З-за таго, што вёска у нас невялічкая, то і рынок у нас будзе такі вельмі умоўны. Так. Рыбы. Вось гэта. Рыбы, якую вылавілі літаральна вось тут жа. З-за таго, што рынок... не тое. З-за таго, што рынок літаральна умоўны, то тут, па сутнасці, не тое, каб ёсць прям стойкі, тут не мае сэнсу, таму што людзі прыходзяць нешта, у сэнсе, што нават я не бачу сэнса ў рынку ў гэтым горадзе невялічкім, не так-то глобальна. Ось, але я адзначу яго. Давайте вось гэту штуку дубліруем і просто повторим вось тут. Вельмі умоўны у нас рыначак такі. Во. Кола вось гэтае трэба Во, ось так будзе. Каб не укацілася. Вельмі хоча укаціцца. Давайте, мне не падабаецца, што кола спрабую укаціцца. Вось, я спрабую кола прасунуць. Давайте яго... Мне хочацца кола гэтае дадаць куды-небудзь, я просто не магу, мне прям карціць. Ладно, давайте вось так, просто вось да гэтага хоць квадратны там слуп будзе. Хоць менш шансаў, што укоціцца. Ці ўсё роўна лухтанейка. Во. Падобны рынок. Вітаю, цірткі. Мярзотная спякоце, верніце шторм. Ну, у нас, да рэчы, так, нармальна, не тое, каб супер горача, 22 градусы яшчэ нармальненька. Так, давайте адзінае, што давайте гэтую брукоўку заменім на больш такую селянскую, так. Вось так зробім. А то у меня прям гарадская нейкая атрымалася. Зусім гарадская. Зноў жа я эксперыментаваў, што у нас тут можа быць. Там дзесьці каменьчыкі засталіся, і нават цудоўная, но быццам выглядае, што так і патрэбна. Вось. Вось наш рыначак. Гэта наше было апошняе месца, якое з'яўляецца месцам сілы, скажем так, гэтага паселішча. Нагадваю, што до канца галасавання застаецца менш за 3 хвіліны, калі вы жадаеце штосьці прасунуць у вас. Застаецца крыху моманту яшчэ, таму што на першым месцы у нас цывілізацыя 5, калі вы жадаеце прасунуць штосьці яшчэ, у вас ёсць магчымасць. Яна вырвалася трошки на 5000, але калі жадаеце перабіваць, то зараз самы момант. На другім-трэцім месцы у нас знаходзяцца Keep Driving і DNT Original Sin 2, і вось яны на 5000 прыкладна адстаюць. І яшчэ далей на 5000 далей у нас 4-5 месца, гэта Ale Abbey і Blood Thief. Моего тайны глейд жудасна дробязных дэталей не хапала. Ну, я згодна, я бы зараз трошки круціў, мне прыходзілася фармаваць лакацыю просто пад магчымасці таго, што я магу зрабіць. Інструментарый для архітэктуры даволі багатая. Вось мэблі, якая крэслівае назначэнне памяшкання, 2,5 штукі. Вось літаральна ты прыйшла, мне прыйшлося зрабіць гэта домік самага крутога лесасека тут мясцовага, важнага, так? Гэта заможны дом. Так. На цивілізацыю 5 адпраўляецца яшчэ 100, а ўсё патайта на усялякі просто так, типу, падтрымаць.
І вось гэта у нас тыпу падзакінуты дом беднага гандляра. Так. І вось справа ў тым, што яны адрозніваюцца, я спрабаваў падкрэсліваць гэта як магу, але я вельмі абмежаваны ў магчымасцях. Хацелася б дрэва ўпрыгожыць нейкімі стужачкамі, развешаць іх. Ну, проста далі бы мне стужачкі, я бы іх чапляў за дрэва. Але такой магчымасці ў мяне няма, на жаль. Вельмі абмежавана. Ну, дарэчы, вось лесасека. Хацелася адзначыць сабе лесасеку, але атрымалася вельмі умоўна. Вельмі умоўна. Вось такія дэталі як бы не вельмі адзначыліся ў выніку. Рэчы, каб бы яшчэ больш падкрэсліць, я зараз вярнусь сюды, я такія, вось тут у мяне схаваная гэтая штука, давайте іх яшчэ больш накідаем, каб гэта было просто больш. Хацелася бы просто нават мець калоду для рубкі дроваў, ну вось такое, мелкія штукі. Просто яны ўжо тут нарубленыя, але вось не нарубленыя нейкія дрэвы, хацелася б мець. Зноў жа яна тут. Скажам, што, блин, яно неяк падапэйнае, хоць неяк адрозніваецца, то яно... Ну, вось так, скажем, ну, хотя бы так. Пераможца у нас ёсць, гэта цывілізацыя 5. На яе адразу управляецца яшчэ 1000, але я так разумею, гэта у нас трапляе, як дадаць яе па новую ў спіс. На вылет у нас няма гулень, я пакуль адключыў выкідыванне на вылет, таму што бота я не паспеў зрабіць учора. Планавалася, што у нас усё будзе вылятаць гэты тыдзень, але учора вы дагналі літаральна да аднаго дня усе 80 гулень, там усе гульні адзін дзень назад галасавалі, у выніку я спыніўся. Так. 2 ктулху атрымалася. Зараз выправлю. Там 10 памылачка ёсць. Так. Зараз, да. Так, я зразумеў. Ёсць. Кэсулу. Так, бачу. Падвоена. Зараз. Оп. Тырк. Выправіў, але пакуль павісіць, калі хочаш на штосьці закінуць, яна схлопнецца, таму што проста у вас гэты спіс, ён з файліка считываецца, а я змяняю ў іншым месцы. Ось. Так. Тут можна бахнуць складаныя дамы з пралётамі, балконамі, унутрымі садамі, нефарматныя. Аднойчы выпадкова зрабіла класную планіроўку пад манастыр, але потым не змагла паўтарыць. У нейкім сэнсе даследавання магчымасцяў рэдактара элемент геймплею. Так, я разумею. Адзінае, што я паспрабаваў зараз пакуль стварыць тыпу невялічкую вёсачку з месцамі сілы, скажем так, ДНДшны падыход. Давайте прабяжымся зноў жа па ўсяму, што ў нас ёсць. У нас ёсць 7 месцаў. Аснова горада у... Скажем так, ёсць падыход для стварэння гарадоў. Вельмі круты метад, называецца Guards, прыдуманы чэлам, альбо ён таксама адкульсьці ўзяў, але проста ён зрабіў відэа аб гэтым. Я закідываў гэта ўжо ў чат. Вось. Метад Guards — гэта проста чек-ліст, які вам нагадвае, што у вас павінна быць у горадзе, а у горадзе у вас павінна быць government, то бок кіраўніцтва. Гэта у нас гандляр, самы заможны, вось там на пагорачку жыве. Нам патрэбны Underworld, той, хто можа быць супрацьстаяннем як бы мясцоваму кіраўніцтву. У нас гэта насамрэч нічога такога, гэта проста, скажем так, менш заможны гандляр, якому менш пашчасціла ў жыцці, але як бы ён таксама прадстаўляе пэўную сілу, але яны як бы 2 месца сілы такіх. Вось. Далей алтары, гэта у нас ёсць святое дрэва, якое у нас вось тут адзначана, упрыгожана, так? У нас ёсць месца R, ресурсы, гэта ресурсы гэтага горада, гэта ў асноўным яны будуць у нас здабываць дрэва, просто таму што пірс я так і не знайшоў, як зрабіць, каб у нас былі рыбакі нейкія, так? Вось. У нас ёсць D, Defense, абарона гэтага горада. Гэта насамрэч проста мясцовы лесасек, ён жа і будзе як бы абароны, просто адзін з мясцовых лесасекаў, просто ён самы тыпу круты і паважае закон, так? Таксама, калі што да яго розныя спрэчкі вырашаць, прыходзяць.
ён ёсць, і S это social, гэта у нас вось гэты рыначак, на якім мясцовыя збіраюцца. А зараз нам патрэбны філеры, нам патрэбны просто звычайныя філеры, нам патрэбны домікі, і зараз мы зробім невялічкіх тыповых домікаў. Это занадта вялікія дамы, так, нам патрэбна падкрэсліць, каб гэтае месца сілы выглядалі больш салідна, нам патрэбны больш маленькія домікі. Зараз я даволі тыповых нафігачу, просто розных памераў. Цікава, ці магу я просто дуплікат рабіць, типу, доміка? Ctrl-C, Ctrl-V, не? Нема такой опцыі. Гульня прям прымушае цябе не паўтарацца, так? Ладно. Пакуль што просто коробанькі панараставім. Пум-пум-пум. Реально хотелось бы просто иметь одразу просто поменьшенную версию, просто вот это был бы дефолтный домик, так, и я бы его коповал. Ладно, я не могу его прям не скопировать просто, не? Но я робил пирс, але каменный, здається, было просто стяны платформу, а платформу у воду. Як платформу зробить тогда? Просто ніякая платформа у мяне... у сэнсе, што падняць над зямлёю. Так ладно, пачакай. А драўляную... Ну, каменны я магу тады зразумець, як зрабіць. Хаця не, пачакай, я не ўпэўнены. Як платформу зрабіць? Я просто разумею, што домік можна падняць. Типу, я магу зрабіць домік. Ось такое, так. Я магу дадаць у яго... О, там нават рашоткі нейкія былі. Ось такое я могу зрабіць, і потім домик сам падняць. Десь там было, ось, над паверхняй. То бок домик я падняць над паверхняй могу, але вось як, типу, зрабіць сабе лутанейкі, карацей, атрымліваецца. Дорожку тут приберу. Якая у меня там была? Дом опустить до максимума. Дом опустить до максимума? Так, это не то. Воу, гэта была опцыя. Воу. Ну, добра, я зразумеў, каменны можна зрабіць. Ага. Ачмурэць. Я зараз у шоце просто. Адзінае, што мне зусім па дызайну не падыходзіць, на жаль. Типу, прям зусім не падыходзіць. Тут, типу, як драўляная гэтая падстаўка ёсць. А можна, типу, прыбраць края? Во! Пачакайце-ка, зараз мы, можа, нешта накруцім. Во, я зрабіў драўляны пірс. Ачмурэць. Это прям супер нечакана. Воу. Так, я могу опусціць гэтую справу трошки ніжэй. Што калі я там зраблю... яно ніяк не ўплывае. Вось. Так. Каб не пролазила там. Оп. Яшчэ вось тут. Вось гэта пірс будзе. Цудоўна. Я тут, можа, нават пашыру раку трохі. О, не, ведаеце што? Я перанясу яго вось сюды. Трошки ў бок. І вось тут пашыру раку. Па-па-па-па-пам. Где там вода? Вось ты. Ось тут будзе развівацца у нас трошки. Вадзічкай, на жаль, нельга працягнуць гэта далей. Будзе як ёсць. І у нас рынок, у нас будзе... Ой. Это не тое. Назад. Я думаў, я дорожку раблю. Так.
Ёсць. Вось наш невялічкі пірс там будзе. Было бы добра, вось гэтыя штукі прадубліраваць, она можа тут стаяць. Вось гэта будзе нашым адзначэннем, што гэта пірс. Толькі, па-мойму, вуды няма ніякай, ну, типа, як аб'екта. Блин, хацелася б яшчэ якую-небудзь штуку з гэтым зладзіць, не ведаю, упрыгожванне. Дзверы гожыя знайшоў. Ну, мне не патрэбны крутыя дзверы для таго, як я раблю, але я зразумеў, што можна, типу, вось, кайкам. Ёсць, типу, шырокія, вось такія дзверы я навучыўся рабіць, што дзіўна для мяне. Оп, вось так, зробім, дарэчы. І просто тое, што дзверы можна пераключаць. Я, мне падаецца, яшчэ шмат чаго не знайшоў. Типу, прям крутыя нейкія, не. Ну, можна яшчэ, канешне, вось такія, типу, рабіць. Вось такія, але гэта вельмі гатычненька, мне вёсачка, не партызан не падыходзіць. Блин, вось што пакуль што я хацеў бы, гэта дамы капаваць просто. Каб напоўніць горад, а то гарадок як бы, блин, стараўся. То гарадок без горада. Last train home. На Last Train Home адпраўляецца 500, дзякуй вялікі. Эть. Так, это, я кажу, это філеры пакуль што домікі, я просто іх раскидываю ў розных месцах, і потым будем разбірацца, што я з гэтым раблю. Так, гэта сцежку прыбіраем, сцежкам будем перамалёўваць потым. Мне здавалася, можна цераз ходкі скапіяваць. Может быть, налады ёсць такія. Так, налады, controls. О, мовы. Украінская была ўвесь гэты час. Ну, я ўжо неяк тут, в принципе, мова ні на што не ўплывае. Шчыра. Так, кіраванне, keybindings. Rotate, zoom in, zoom out. Камера. Toolbar. Добра. Toolbar. Cancel, confirm, left, right, up, previous tab. Page up, page down. Undo, redo. Disable snapping, send feedback, hide UI. Reset to defaults. Не бачу. Камера, keyframe UI. Добра, ну keyframe мені не патрэбны тут. На жаль, ну, типу, я пакуль не бачу. Калі можна, то я зараз зрабіў Ctrl-C. Зараз раблю Ctrl-V і нічога не адбываецца. Таму пакуль ніяк. Авечка. Так. Дзе там домик які-небудзь яшчэ? Ты пойдзеш са мною. І зноў жа, мы робім іх менш па памерам. Яны такія максімальна простенькія будуць. З імі замарочвацца, калі буду, то па парадку. Блин, хацелася б, конечно, каб яны аднаго памера былі. Ну, типу, прыкладна. Тыц. Потому что мы городок наполняем просто по сутности. Угу. Еще один. Реально Мэннер Лордс нечто захотелось погулять. А яшчэ у нас была нейкая, я дэмку мацаў, крутая гульня, дзе ты не будуеш дамы, а ты просто показваеш, што вось гэта месца вёскі будзе. І оно, карацей, там само запаўняе, пачынаюць домікі будаваць, там платы паміж сабою, там протоптваюць дарожкі, потым самі іх паляпшаюць. Ctrl A і delete. Ну, зразумеў, ну так, вельмі карысна. Супер карысныя ходкі пайшлі. Так. О, дарэчы, дах можна асобна змяняць. Можа быць, реально, можа быць, гэтым асобным домікам трэба дахі іншага колеру зрабіць. Вось гэта такі зробім, ён такі больш у заняпадзе будзе. Гэты у нас... Ой. Колер. Не? У яго блакітнага шмату колера. Вось давайте вось такое будзе. А гэтаму зробім таксама нейкі своеасобнае. Ось так. Каб было бачно, што гэта не просто домікі, так? Мы так адзначаем наши унікальныя домікі, скажем так. Banquet for Fools.
На Bunker for Fools отправляется 5000. Дякую велике. Так, добренько. Доміки пакуль зноў жа яны без акенак, без нічога. Я зараз просто напіхваю, каб зразумець, як оно будзе прыкладна выглядаць. Каб потым уже пракласці дарожкі, дзе што ў нас будзе знаходзіцца, якія дзверы, з якога боку. Гэта мы прыбяром. Там дзесьці натырка ў пэўны момант. І... для іх не вельмі вялікая розніца. Так. Вось тут вось домик у нас можа быць. Яшчэ адзін. Овечку закрыли. Блин, овечка выходь. Что там рабила? Давай, две. На Hollywood Animal отправляется 5000. Дякую великое. Банкет для дурняў гэта казін шур. Так. Овечка, сыходзьце, вы мне перашкаджаеце. Вось домик. Бачыце, овечка. Летите, летите, летите. Прижимайтесь где-нибудь еще. Давайте, давайте, полетели, полетели. Hollywood Animal. На Hollywood Animal еще отправляется. Дякую велике. Тык, тык. Маленькие. Меньше, еще меньше. И ниже. И ниже. И меньше. Так, давайте им вернем свой колер, гэта ось, якія арыгінальныя, такія ось, дэфолтнікі. Тут нам стежки сейчас потребятся. Мы ж плоты яшчэ рознае мелкае понаставим, ну, типа, ось такого у нас будзе гарадочак. Джек за плот. До речі, ось, што... Яна ось яшчэ лётае тут. Як справа? Нормально я тут, в принципе. Когда-нибудь она приземлится, правильно? Не сегодня. Давай, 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 давай. Приземляйся. Уи. Все, приземлился. Так. Ось тут домик еще. И еще один домик. І яшчэ один домик. Зноў жа я іх просто што пакуль напіхваю, потым я іх буду змяншаць. І сцежачкі рабіць паміж імі. Так, змяншаем. Пум, пум, пум. Потому что мы, по сутности, окреслили самые такие кропки важные для этого города, так, какие уже можно спокойно ладить историю из этого, але есть же и звычайные жыхары, и сябры нейкие могут быть у этих людей, ну там, сябруют тут, в принципе, как бы живут в одном городе, и нейк один одного повинны, в таким маленьким городе все один одного ведают. Немагчыма просто по-іншаму, так что мы тут... Я бы нават не сказаў, што глобальна, як оно побудавана, я бы не сказаў, што гэта прям асобна нейкая адзінка, ну, тыпу, як паўнавартасны горад, малавата людзей, гэта хутчэй было бы, тыпу, як такое паселішча для пэўнай мэты, што ли. Па гэтаму мястэчку правядзем міні-ДНД. Не, хотелось бы, что не... Может быть, хотелось бы, что-нибудь такое зладить, просто что и... Нема великого ожидания, что ли. Ну, прям гигантского нейкого. Ось. Я разумею, что зараз я хотел бы, как бы, штуки, які роблю, яны потребовали меньше от меня энергии, наоборот. Потому что я и так ничего не поспеваю, и мне за это вельми сумно. Так. Ось. А ДНД такая штука, яна патрабуе, я нават адмяніў з-за таго, што мне зараз польская дадалася, мне просто фізічна не хапае гэта самае, не хапае часу, энергіі, каб рыхтаваць ДНД, таму у нас сесіі ДНД, напрыклад, спыніліся, ну, мае, якія былі
Вось, просто таму што яшчэ польская дадалася і расклад стаў больш жорсткі, а я дагэтуль выгараў ужо і карацей просто зразумела было, што штосьці пастрадае, а ДНД даволі патрабуе ад мяне, скажем так, это не тое, каб складана, але глобальна гэта тое, што патрабуе ад мяне сіл. Вось. А хацелася б, каб яно ў любы момант было зараз просто менш сіл патрабавала любая штука. Так. Вось яны, па сутнасці, мелкія домы, іх можна нават і менш рабіць яшчэ. Потому что разлік, што гэта па сутнасці домік, ну там у 1-2 пакоі, простенькія максімальна. Яны былі бы прям зусім маленькія. Гэты нават быў бы менш. Гэты менш. Потому что мы не кажам зараз пра нейкі прям горад, цэнтр горада, які мы кажам пра невялічкую вёсачку. Так. Зноў жа, калі гэта была бы вёсачка, то тады бы аднушка рэльефа. Ну, калі б гэта была прям вёска, то, вядома, яна была бы, у кожнага была бы яшчэ тэрыторыя, дзе яны бы сваіх там, ну, жывёлак пасвілі, там, вось гэта ўсё, ну, альбо вырошчвалі, гарод які быў бы. Проста абмежаванымі памерамі мапы, прям вельмі абмежаваны. І стварыць нейкую па тыпу насычанасць абмежаванымі рэсурсамі прыходзіцца. Таму тое, што ёсць, так. Не, нават не так, а вось так. Тут абавязкова людзі як бы будуць хадзіць, і людзі лагічна будуць, што яны будуць хадзіць вось тут. Зараз я дарожкі раскідаю. Людзі каля дрэва будуць збірацца, і таму каля дрэва яно будзе збольшага прытаптанае, так. Адзінае, што... Ой, авечка. Не заўважыў цябе. Трэба ж і абжытае яшчэ гэта ўсё зрабіць. Так. Так, гэтыя дамы іх жа... Блин, так, назад. Іх жа не закінулі, правильно? Яны тут ходзяць вакол іх. Таму гэта ўсё будзе ўсё вельмі растаптанае. Опанькі, так. Вось так. А давайте, каб той домик просвечваўся трошки, каб яго бачна было. Вось так зробім, каб мы ведалі, што ён там. Вось гэта яшчэ трэба прыбраць. Вось, каб яно просто, типу, як стваралася адчуванне адной мясцовасці, так? Домікі. Мне патрэбны дзверы. Якія дрэвы? Так. У гэтага доміка будзе збоку вось тут. У гэтага вось тут. У гэтага вось тут. Але гэта дзверы не падыдуць? Вось так. Нагенеруй мне што-небудзь. Так, зноў жа, тут ўсё як бы... Оп, не то. Як бы абжыта, таму нам патрэбна, каб людзі тут хадзілі. А, яшчэ адзін домик пропусціў. Так. Ёсць. Давайте заменим тут трохи бруковочки. Ось. Тут там каменёў просто накидано, по сутнасці, нічого такого. Тут, на гэтую мясцовую, давайте, тут, я думаю, яны плюс-мінус упрыгожылі, так? Таму, я думаю, калі яны бруковочки тут накидалі, тут каменёў таксама маглі падупрыгожваць сабе. Як такая невялічкая плошча вакол гэтага дрэва, я думаю, арганізавалі бы.
Что-нибудь гэткае. Оп. Так, это у нас есть. Угу. І просто невялічкімі кавалкамі, плямкамі я зараз сабе зніжу памеры гэтай кісці. Там просто каменчыкі, яно як бы будзе трошки не зусім як бы бруковачкай, але крыху такое раскіданае у перамешку. О. Далей. Дзверы я, падаецца, паўсюль раскідаў. Так, не, тут дзвярэй няма. Ёсць. Далей, нам патрэбна святло. Я думаю, што штосьці яны... Малаверагодна, што яны прям зрабілі сабе гэты самы. Ну, то бок толькі заможныя нейкія вешалі сабе, але, думаю, дзесьці вось тут, дзе-небудзь каля дрэва, гэта тое месца, тыя месцы, куды бы яны накідалі першую чаргу нейкіх разам, ну, тыпу, падтрымку нейкую, так? То бок гэта было бы каля дрэва, вось, і рынак яшчэ. І таму гэта у нас будзе каля рынку святло. Одна штука усяго. Просто каб там цёмна не было, так? І штосьці каля дрэва. Вось тут, напрыклад, на скрыжаванні. Вось, я не думаю, што гэта месца прям такое... Чаму яно такое? Яно не змяняе свой знешні выгляд. Ліхтарыкі заўсёды аднолькавыя, так? Чаму ён такі адзін? Тыпу, я неяк быццам бы бачу адзін нейкі варыянт ліхтарыка. Колькасць святла можна кантраляваць і святло само, якое будзе. Такое. Ладно. Тады ён будзе вось тут. Адзін я яму ліхтарык зраблю моцны. Будзе моцна асвятляць. Вось гэтае месца. У агулам, у астатнім, я не думаю, што ў гэтым горадзе бы вельмі моцна замарочваліся наконт святла, просто ўначы трэба ісці спаць. Ось, максимум, хто будзе падтрымліваць святло каля свайго дома, гэта вось заможны наш чел і лесасек, які круты у нас. Вось. Астатнія гэтым замарочвацца просто не будуць. Так. Тут бы протаптана было таксама. Тут таксама бы протапталіся бы, таму што шлі бы ось сюды. Куды яны будуць хадзіць яшчэ? Яны бы хадзілі... Каб я выходзіў з гэтага дому, я бы вось так пайшоў. Яшчэ. Тут. В прынцыпе, падобна на праўду. Вось гэтае месца. Той чалавек бы пайшоў бы вось так. Это ўсё прям напрямую до свайго дома. Вось тут пытанне, чаму не напрамую. Хаця, з іншага боку, тут бруковачка ёсць, таму по бруковачцы, можа, ішоў бы, а тут бы протаптаў вось так. Ёсць. Ведаеце, типу, просто насамрэч плюс-мінус людзі заўсёды ходзяць плюс-мінус прямо. Вось гэта бы не так не было. Вось такая хрень. То, чым як бы яны хадзілі. Так. Вось тут было бы. Людзі бы ходзілі з двух бакоў і нават скрозь рынок вось такое вось. Хутчэй за ўсё бы. Вось так. Малюем народныя сцежкі. Так. Яно насамрэч, типу, вельмі цікавая штука, типу, як людзі ходзяць. Такая рэч, тое, што ты не можаш пабудаваць, типу, калі ты там плітку кладуць, асабліва ў Мінску, я не ведаю, як вы там бачылі, не бачылі, месцамі ў Мінску доўгі час был падыход, што, типу, мы пракладзем вось тут прямую, і вы павінны па ёй хадзіць. Ніколі, гіганцкая колькасць сцежак просто абыдзе. Просто абыдзе сцежкі, таму што людзі там рэальна ходзяць, а не тое, што дзе ім сказалі хадзіць. Вось, гэта вельмі такі негрунтоўны падыход. Мне падабаецца, што ў некаторых краінах, я не памятаю дзе, робіцца, калі, ну, новае, типу, раён, мікрараён пабудаваны, то ў яго накідваецца спецыяльна, там, не памятаю чым, накидываецца, каб было бачна, дзе людзі ходзяць. Замест таго, каб саджаць газоны і класці сцежкі, то бок, ну, сцежкі, штосьці, пачаму паўсюль зручна хадзіць, але потым бачна, дзе людзі хадзілі рэальна, так, там, не памятаю чым. Засаджваюць нейкім мелка газончыкам якім. Вось, і альбо не газончыкам, альбо пасыпаюць чымсьці. І, карацей, гэтыя сцежкі ўсе бачны. То бок, бачна, як людзі ходзяць. І абсалютна зразумела потым, дзе пракладваць рэальныя дарожкі.
Под 90 градусаў літаральна гэта ў мінску было. Я скажу, да 2010-га ніхто нават не збіраўся, ну, можа быць, у некаторых раёнах і было там дзе-небудзь крутых, але не там, дзе я жыў. У асноўным было такое, што тыпу проста вось дзе сказалі, там павінны хадзіць, усё, больш нічога такога. Дарэчы, вось гэтае месца цікавае, атрымліваецца, тут чалавек бы, я думаю, што ён бы хадзіў яшчэ вось так. Я думаю, вось такая штука бы атрымалася цікавая. Вось такая. А тут наадварот вярнуць больш зелені, наадварот прыбраць. Я думаю, тут была атрымалася вось такая нейкая дзіўная хрень. Нават яшчэ больш дарожкі вось так вот, потому что калі выходзіш з дому, ну як неяк відавочна, што ты пойдзеш альбо туды да суседа, напрыклад, вось альбо вось туды і на выхад. Хутчэй за ўсё нават на дарожку вось туды. Больш чым капіраваць тут не хапае. Збудавала дом з цокалем, верандай, дзвярнымі групамі і мосцікам з даху над дах іншага дома і клумбу ўздоўж, а потым клумба і абнесла. Падганяла 100 год, а потым зразумела, што трэба пасунуць. І тыпу ты перасунуць увесь аб'ект. Але бывае такое, што людзі натапталі сцежку, тое месца асфальтавалі, людзі пачалі пратоптаваць новую сцежку літаральна побач. Вось не хапае групавання. Так, зразумеў. Ну, тыпу, ёсць інструменты, якім палепшыць, але я думаю, што разлік гульні бы на такі, ну, тыпу, не нейкі прамысловы памер зроблены. Гэта сама, наконт сцежкі вось асфальтавалі і зрабілі, і такое было, але звычайна, тое, што я назіраў, гэта заўсёды неправільна пакладзена проста. Яна незручна пакладзена была з самага пачатку. Я не назіраў такога, каб проста побач. Ну, можа быць, дзесьці ёсць, проста што я не назіраў, таму я толькі з асобнага досведу могу сказаць. Так, чаго ў мяне не хапае, гэта акенак, так. Але акенак у бедных дамоў шмат не будзе, там больш такіх крутых, так? Таму мы байніцы таксама неяк дзіўна мець, так? Хаця, можа быць, і не такая ўж і дрэнная ідэя. Не, дрэнная ідэя, не падабаецца візуальна, зусім не падабаецца. Так. Мы зробім акенкі, але іх не шмат будзе. Тыпу, па аднаму акенку, можа быць, не на ўсе сцены нават, вось так, тыпу, па пару акенак. О, пашыраныя дзверы. О, двойныя, вау! Ля! Зараз мы гэта зробім. Наместо гэтых вузкіх мы вось такія зробім крутыя тут. З гэтага боку, таму што яны крутыя. І ў гэтага чала мы павялічаныя дзверы таксама зробім. Вось, гэта ў нас заможнае нашае чало, так? Але астатнія зробім так, а дзе я пачаў? Так, трэба каб сачыць, дзе я што ўжо зрабіў. Давайте вось гэта мы зрабілі. Паміж вокнамі сцяжочкі развесіць. Ну-ка. Нешта я тыпу сцяжочкі паміж вокнамі. Нешта не атрымліваецца ў мяне. Тыпу паміж... Тыпу знізу пад вакном ты маеш на ўвазе? Што мне падобнае ёсць? Вось тут. Вось такое. Вось так вось, тыпу, можна зрабіць, калі бы тут яшчэ дыстанцыя была. Гэта чая гульня? З гледачоў, так. Вельмі чылова. Так, абраная на рулетцы выпала. Так. Домікі ёсць. Я думаю, што ў іх было бы яшчэ одно акно, яны бы тут сабе бахнули вось туды. І ўсё. Гэта ў нас прыгоженька ўжо і так аформлена. Гэты домік. Ты ў нас. Я думаю, на рынок яны бы абавязкова сабе нешта зладзілі. І вось тут одно. Не, зараз падкажу. Давай, добра. Я скарыстаюся. І таму, што ў мяне ёсць яшчэ як нашага гандляра багатага, заможнага нашага паляпшаць.
тут можна навешваць і навешваць. Адзін я не жадаю ператвараць гэта як у замак нейкі, я жадаю, каб это сталося ў межах, ну ён і так, бачыце, заможны, тыпу, прям бачна, што ён заможны. Вельмі вялікая розніца, асабліва калі вы глядзіце з боку гледжання самага беднага ў нас. Яго літаральна акенка выходзіць на яго заклятага. О, дарэчы, я ўнутры магу глядзець. Мэў. Да яго заклятага ворага вось там вось, як ён там кайфуе кожны вечар. А, хто галасаваў? Я не зразумеў. Вячаславіч, по-моему, не? Зараз я пагляджу. Так. Tiny Glade. Хэппі Йода, выбачаюсь, не Вячаславіч. Хэппі Йода, Ясунарі і Пурбай. Вось, у нас 3 чалавекі галасавалі. Гаджы тое самае, але з DLC розных культур. На жаль, Tiny Glade вельмі абмежавана ў гэтым сэнсе. Вось. Як бы ёсць розныя штукі, што мне падабаецца ў яе, што яна літаральна табе просто... Як бы ты не зрабіў, яно будзе прыгожанька. Давайте тут трошки яшчэ ось гэты куст прыбяром. І я дадам яшчэ акенка, вось так. Не, ось гэту штуку мы заменім на нешта іншае. О, вось так будзе. Угу. Яшчэ одно акенка, я думаю, што можа быць вось туды. В акенца? А я як кажу? Я нават не заўважаю, я кажу. Просто патрымаў, каб гульню не выкінула. Угу. Вы бачылі, выдака, я не выпраўляў яшчэ гэта. Акенца? А чаму мне С падкрэсліваюць? Я... Патлумачце, дзе я не маю рацыі. Я просто нават не заўважаю, як я кажу. Акенка? Ага. Я выбачаюся, нават не канцэнтраваўся на тым, як я кажу. Абсалютна. Я з памылкамі кажу, вы шо? Вы ўсе ведаеце. Можете... Я нават... Я безнадзейны, мне падаецца. Так, а што я жадаю? Я штось я палез зараз паглядзець. Паспрабаваць хуткае паляпшэнне зрабіць, каб РВД мог нармальна бачыць свой спіс. Я паглядзець, як яно паказвае. Show my games. Так, я зараз залезу, пагляджу, можа быць, я хутка табе фікс які зраблю, каб ты бачыць мог. Так. Реально няма абмежавання. Вось і ўсё. Вось оно і бачна. Я, тыпу, я не заўважыў, што тут няма абразання. Я гэта не абразаў. Зараз я хутенькі фікс зраблю. Зараз будзем. А то трошки неёмка неяк. І я ведаю просто, што я невядома, калі дабяруся да гэтага, калі буду прям... У мяне неяк паднабралося занадта шмат усяго, а я не паспяваю ўсё рабіць просто. Так. Гляджу каманды. Показаць мае гульні. Зараз буде фікс. Не то, каб докопаться. Не, я разумею абсолютно. Я без претензий абсолютно. Так. Ну,
Ну, прикладно так буде. Ну, вибачаюся, калі дзесьці якія памылкі. Блін, я спадзяюся, зараз каманду не зламаю. Што я вельмі на глазок вельмі рабіў зараз. Зараз мінус каманда будзе. Калі што, мне захавана папярэдняя версія, так што нічога страшнага. Калі нават зламаю, просто адкачуся назад. Зрабіў РВД, паспрабуй зараз. Зламаў, так? Не показваецца. Мне падавалася 500 сімваляў ёсць паведамленне. Так, ну каманда як мінімум працуе. А, што я пралічыўся, дзе? Па-па-па-па-пам. «500 сімваляў, по-моему, мне падавалася максимум. Зараз. Так, я забываюся, што маё паведамленне таксама расцягвае. Зараз. Зараз будзе. Я... Нейкі просто можа просто кроп'я зрабіць, я зараз занадта ускладняю. Так, я занадта ускладняю. Зараз перараблю. Так, ось так воно попростей. А, ну нормально, вот так павінна ўлезці. Неяк. Я спадзяюся, я не памыліўся. Давайте паспрабуем так. Я зараз вельмі на хуткую раблю, нават ледзь думаючы. Нешта мне падалося будзе проста, але, блин, абразанне гэта ніколі не проста. Пробуйце зараз. У сэнсе, гэта датычыцца РВД у першую чаргу. Last train home. Во, усё, готово. Адзінае, што я, можа быць, пра... Ну, тут ёсць, як бы, я зрабіў пераправерку, каб яно нават у цябе, калі было бы яшчэ там, типу, плюс 20 гулень, то яно, па ідэі, будзе таксама нармальна абразаць, але, блин, паглядзім. Трэба было чакацца, пакуль стрымналат не пераможа. Ну, так. Усё, добра, нармальна, я потым трэба яшчэ захаваць гэта, давайте я сабе... Каб новая версія засталася у мяне на руках. Все, захаваў. Бэкапчык кода. Добра, вярнуліся. Так, што я рабіў? Акенцы. Што вам зарабіць? Так, было... Пісала... Так... Ці расцяжкі робіцца, тыкні на ўжо размешчанае вакенца, пакуль яно прышпіла не нагенераць, а потым побач замясці яшчэ адно, каб аўтаматычна злучылася. Так, давай-ка, вось тыпу такога? Ну, тыпу, яно ў мяне ўжо такое ёсць. І вось тыпу пашыраючая яго акенка. Альбо ты пра што? Гэта яно ці не яно? Пытаецца проста яно. Збярізны варыянт. А, ну так, просто я тут спецыяльна пакінуў вось такія.
До речі, я думаю, що тут уже можна трошки розчистити, тому що не зовсім правильно, що воно заросло такое. Я думаю, що... Це, конечно, прикольно. Просто тут окенко ось це прям заросло. Воу, я тільки зараз побачив. Все, зрозумів, про що говорка. Во, ось так типу розвішать. Ага, окей, зрозумів. Усе, я бачу, що воно взаємодейничає. Просто, ну, необхідності нема. О, ось тут давайте розвішаємо. Во, ось так. 2. Туди висить буде у город. Угу. Так, что я делаю? Окенко я вообще еще не поставил тут. Думаю, это не опция, ніякий інший варіант треба поставити тут. О, ось так. Дивно, що він там прямо в кустах десь стоїть, ось так на рогу. О, окенце. А я окенка ось ще казав, так? Я кажу, я не вірю, прям концентруюся. Зараз максимально мозг розслабив. Так, есть тут. Угу. І ось тут окенца. Так, ты не потрібен мені? Так, ты... Що ти такое нахрен? Ти змінишся ось на це. Ось подобно на правду. Чудовно. Що у нас є ще? У нас є ніякий дом не опрацьований? Ні, у нас домики є. Так? А коміни отсутнічають. Просто повсюль абсолютно. Нормаль. Ось так. Ось так. Ось так. Додаємо. Угу. Ну, ви поглядите на эту пригожость. Один домик закинутый. Я його не зауважив. Так, давайте-ка до його стежечку. Я прям абсолютно його пропустив. Ось тут ось буде. Давайте, каб я його не зауважав, треба пару дерев прибрати. Ось це дерево так само. Оп. І тут можна було б, до речі, у гэтага доміка невеличкі город зробити. Так. Вибачаюся за спам, але подобно, що гуню можна вирятувати не за 100, а за 30 дайсів по тлумач. Потлумачка, ласка, бо не розумію. Сьогодні все одно вирятував не буде. Ну так, до речі. Ну, сьогодні, короче, просто я розумію, що ви файно вирятували усіх гулень, просто прям усе, і це 75 гулень у списі, я не там 75 плюс-мінус. Я не вирятований, і я вже не витримав, і усе. У нас будуть вилітати тільки гулені, які старіші за більше за 14 днів, так? Там у ближайші пару тижнів з-за того, що, ну, як спіс виглядає, у нас нічого вилітати не буде, я поки навіть відключив виліти у вогулі. Ось, там ні сьогодні, ні завтра нічого не вилітає, я просто як наладжу, каб воно працювало з 14 днями, так і буде. Це хутор, ну, різно можна і поміж домами розтягувати, пришпільні завулочки можна бахнути. Зрозумів, типу, окенка да окенка, так? Просто що це у городі ліпше працює, так? Дополнение с мостом? Не, моста у меня никаких дополнений немає, только сегодня зранці набув эту гульню. Ой, это и DLC-шек нема. Зараз я у краму заходжу.
У яе толькі з DLC-шак гэты самы саундтрек, як можа быць больш за яго, ну тыпу. Просто, ну, на конту масточка, вось масточак, тыпу, маленькі. Конечно, можа быць, яго можна яшчэ неяк зрабіць па-іншаму. Ну, тыпу, палепшыць, пашырыць, напрыклад. Але мне падаецца, не. Тут прыйдзецца нешта выдумваць. А? Оу, окей. Это... окей, зразумеў, гэта дадатковая кропка, якую можна было не рабіць. Але я зрабіў, таму што... Чаму? Таму што зрабіў. Ой, яна нават у драўляную пераўтвараецца ў лесвіцу, калі занадта вертыкальна. Цікава. Ладно, разбураем гэта ўсё. Гэта не патрэбна. Закидываешь 100 на гуню, а потом переносишь на свою, губляешь 30, але на першую гуню запись застаецца, хоць і з нулём. Так, я гэта не продумаў. Ну так, лагічна. Ну, гэта ўпраўляецца лёгка. Просто што, ну, як у плане кода, але так, маеш рацыю. Мастоў не было. Ну, просто зараз гэта лесвіца. Ну, тыпу, гэта лесвіца, якую я просто пацягнуў. Тыпу, апусціў да аднаго ўзроўня і ў выніку масток атрымаўся. Дарэчы, тут дзіўна кліпае. Зараз прыбяром. Оп. Для якую гульню, якую рабілі 2 чалавекі, гэта вельмі няблага. Гэта чмурэнна для 2 чалавек. Механізм сам, гэты механізм, ён прям боскі. Прям. Так, давайте-ка тут яшчэ. Оп. І тут, я думаю, я реально невялічкі зраблю, карацей, тэрыторыю. Так. Оп. Дарэчы, дзверы мне цікава, можна нейкія пабудаваць? О, яно там нешта... яно так, тыпу, і будуе гэтыя праходы. А можна, каб гэта ў дзверы пераўтварылася, ці не? Так, я зараз прыбіраю дорожку. Так. І я жадаю з гэтага зрабіць... Ты ўмееш у дзверы нейкім чынам? Байніца, не? Альбо прям... Просто гэта ж, ну, тыпу... Брамка, конечно, але хацелася б нейкую больш грунтоўную, каб штуку мець. Што бы я такога мог ляснуць? Я просто хацеў бы, каб, ну, гэта было месца, тыпу, ну-ка, як калітка, тыпу, сюды. Ну і у ідэале, конечно, сюды авечак было бы загнаць, конечно. Овечки выйдя. Куда овечка у тебя поделись? Ось ты овечка. Оп. Я не могу перасунуть овечку. Она ідзе куды жадае. Стыль змяніць, як у сцяны. Толькі ўсяго разам. І ўсё. Я не бачу, тыпу, незалежнага. На жаль. Як дзіўна трохі. З той колькасцю ўсяго, некалькі слоёў, адрэзаць зноўку злучыць і рабіла але Марока. Ну, я не буду замарочвацца. Я адзначыць гэта насамрэч там самы такі дом бакавы, скажем так. Ну, прыгажосць якая ў нас атрымліваецца, Я нават шчыра, я не ведаю зараз, што дадаць яшчэ наверх. Типу, ну, акрамя таго, каб замарочвацца, нейкія прям мелкія дэталькі прапрацоўваць, таму што тое, што я хацеў зрабіць, я зрабіў ужо. Вось. Мая мэта была невялічкі горад, які мае свой, як бы, сэнс. Ён жывы, ён можа быць пляцоўкай для таго ж ДНД, напрыклад. Вось. Хаця, насамрэч, я методыку якраз таки выкарыстоўваў ДНДшную, так? То бок падыход у тым. Мне падаецца, тут сцежку трошки прадзяўбаў, не?
Прибрать стежку. Ось так. А, не, нормально все. Там просто так выглядае. Каб ён бы было як больш жылое месца нейкае і нагадвала жывое паселішча нейкае, як, ну, тут вёска не вёска. Касцёл хрыштальнага дракона Езуса. Не, ну мы можем зараз літаральна зараз просто новую пачаць і нейкую прям лютую гатычную штуку паспрабаваць зрабіць, я не ўпэўнены. А калі там кавалак сцяны маленькі паставіць, якраз памерам з дзверы, і да яго тую дзвер і прамацаваць. Ну давай паспрабуем. Давай паспрабуем што-небудзь зрабіць. Все равно мне падаецца, я дасягнуў таго, чаго жадаў, таму я спакойны. Вітаю ўсіх, вітаначкі. Я спадзяюся, у вас усё добра. Вітаю дзеда Максіма, вітаю рэйдераў. О, якая штука. Да змены ёсць. Вось тут раздзяліць. І давай перасунуць. Ну дакладна я ж магу вось так рабіць. Ну яно на калітку не вельмі падобна зараз. Нейкі, каб выгляд каліткі быў. Трэба паглядзець. Гэта тая штука, якая якраз таки патрэбна глядзець у кагосьці ў інтэрнэце, хто ўжо прыдумаў, як эту праблему вырашаць. Таму што я не бачыў. Ну, тыпу, яно... Яно нават яшчэ нейкая як закінутая такая выглядае. Лухта нейкая атрымалася. Хрень, я вам скажу. Яно прям ніжэй не спушчаецца. Але калі яе знізіць, можа быць тады... О, во, зараз падаецца зраблю. Так, ты у нас ідзеш, во. Падобна на калітку. Ну, кайфова. Я зараз толькі гэтую штуку выправлю. Что ты там такая кривая? Можешь ровненько это самое поставить. Во, вот так вот. И эту штуку просто поднять. Во, подобно на калитку. Ну все, вырашено. А эту вёску можна спаліць, затапіць, знесці вогненным штормам пры вялікім жаданні. Хаця, блин, ведаеце, у Sims была такая хрень у першых самых, што... не, ва ўсіх Сімсах, по-моему, была магчымасць просто метэарыты, карацей, лупіць на свой горад, калі трошки засумаваў і такі, чаго б такога дадаць аганьку-то ў гэта. Все одно няма каму карыстацца гэтай каліткі. Ну, трошки шкада так. Ну, зноў жа, гэта маленькая гульня, і яе прызначэнне быць маленькай гульнёй, як бы, нічога такога. Вітаю дзеда Максіма, вітаю ўсіх рэйдераў, вітанкі. Мы сёння гуляем па галасаванню, сёння у нас Tiny Glade, і мы зрабілі невялічкі горад, у якога нават невялічкая свая гісторыя, ну, як гісторыя, не гісторыя, але ёсць нават размеркаванне сіл, ёсць магчымыя канфлікты, гэта прям бяры ды гуляйся ў ёй нармальна так. Цудоўненькае месца, мне падабаецца вельмі. Чат, у нас вельмі прыгожанька, я пакуль пакіну вось так, пайду сабе што-небудзь возьму паесці, там што я галодны, і мы будзем працягнем далей. Я шчыра не вельмі ўпэўнены, што мы можам яшчэ нарабіць такога, але зноў жа, можа быць, мы створым просто новую лакацыю, паспробуем у мясцовыя замкі і гатычную нейкую архітэктуру. Нешта такое. У першым City Skylines можна торнадо з метэарытам выклікаць, у другі не гуляў, не ведаю. У першым можна было? Я забыўся. Не, ну там же ёсць, тыпу, сістэмы абароны ад пагроз, і нават яны могуць... Не, торнадо дакладна памятаю, што яно можа само па сабе проста з'явіцца, таму што там у City Skylines, в прынцыпе, могуць быць падзеі, катастрофы. Вось, наколькі памятаю. Добренька. Зараз вярнуся. Хутка буду.
Tales of Meadows.
Так, вярнуўся. Я бачыў усё. Я сачыў за гэтым. Як яно зараз у спісе выглядае? Там літаральна адзінка? Яшчэ адна штука, якую патрэбна зрабіць. Блін. Нешта я... Вось такое нешта мне ў галаву нахрен не прыйшло. Потым зараблю. Зараблю, каб просто абірала максімальна, ну, типу, бліжэйшую суму па десятках. Калі вам магчыма, калі не, то ну, типу, бліжэйшую ніжэй. Kingdom Come. На Little Kitty Big City отправляется 100, и на Kingdom Come отправляется 100, дякую велике. И Neighbors from Hell еще 1000, дякую велике. Neighbors from Hell. Одну штуку только проверю. Ну, все, добре. Добренько. У нас на вылет пакуль нічога вылетаць не будем. Ну, скажем так, правілы хацеў до конца тыдня і потым вводзіць новыя правілы, але правілы ўжо дзейнічаюць прямо зараз, таму што зусім люта было учора сеча. І як будзе працаваць зараз? Гульні, якія маюць голас, ну, карацей, на вылет у першую чаргу адправяцца гульні, якія маюць больш за 14 дзён з апошняга моманту, на калі на іх галасавалі. Гэта першая штука. Па-другое, вылетаць будзе па гульне ў тыдзень, не 2 разы ў тыдзень, а 1 раз у тыдзень у чацвер. Пакуль так, буду назіраць бліжэйшыя 2 месяцы, 2-3 месяцы, хутчэй за ўсё нічога у нас вылетаць бліжэйшыя 2-3 месяцы ўвогуле не будзе. Трэба назіраць, як вы будзеце гэтым карыстацца, і гэта, ну, тыпу, я шукаю баланса, які мне спадабаецца. Ось, і пакуль я яго не тое, каб знайшоў. Глядзіце яшчэ ў нас. Блин, давайте талерку занесу, а то я поеў і талерку не занес. Зараз буду. Ось зараз я ўжо тут. Так, што мы паспрабуем зараз пабудаваць? Гэта нейкі, можа, нешта гатычненькае такое, таму што тут ёсць шмат інструментаў для замкаў, а замкаў я будаваў 0 пакуль што, абсалютна так. Так, тут ёсць. Тут ніяк не захаваць, гэта тыпу ўсё. Так. А новая? Оу. Наша гульня была захаваная, гэта лето, гэта восень. Старая... Я просто, ну...
тэма на сёння. Ага, тут нават так працуе. Просто я толькі пачаў. О, давайте зімнюю. Давайте зімні замак нейкі. Во, кайфы. Просто я дагэтуль не рабіў. Я тыпу пачаў гульню, яна мне сказала, вось памалююсь гэта. І толькі зараз я пабачыў, што тут ёсць опцыі. Я дагэтуль зараз, пардон, не заўважу. Зноў жа, у мяне пакуль няма другога манітора, ён павінен прыехаць толькі заўтра, і тое я яго не на стрыме гэта будзе. Калі прыедзе да стрыма, мне патрэба змантаваць кранштэйн, вось гэта ўсё, карацей, тут клупацца яшчэ прыйдзецца. Вось таму гэта хутчэй за ўсё у лепшым выпадку на панядзелак. Застаецца змантаваць, і я змагу нармальна бачыць вас нарэшце. А не паварочваць галаву на амаль 90 градусаў у бок, каб пабачыць паведамленне, а яшчэ больш каб пабачыць гэтае самае. Ну, ладно, не 90 градусаў, просто гэта тыпу 50-10 градусаў паварота галавы, каб просто пабачыць чат, і яшчэ больш каб паглядзець далей, каб пабачыць прагляд стрыма. Ну, тыпу, зусім незручна. Увесь час было незручна. Вось. Як мов працуе адкуль і куды і колькасць. Першы твой варыянт правільны. На 180 патрэбна, каб я дакладна нічога не пабачыў і ніколі, так? Так, давайте-ка у нас зімні домік нейкі, мы яго пакінем як ёсць, так? Але зараз мы ляснем каля яго, колькі у нас тут абмежаванне? Абмежаванне тое ж самае. Так, ось лакацыя такая ж па памерах, толькі тут складаней бачна мяжу, потому што белае на белым. Ось она, конец мяжы. Голуба пераўтвараць. О, было бы зручна, конечно. Так, што... Гэтую штуку я ні разу яшчэ не ставіў. Зараз мы будем разбірацца, што яна можа. Ага. Ага. А наколькі высокай ты можаш быць? Ага, гэта радыус у нас. Паварот. А ёсць у яго, тыпу... вось яна вышыня. Не, пачакайце-ка, гэта максімальная вышыня. А чаму яна такая нізкая? Тыпу разлік, што я на пагорку яго буду трымаць, ці што? Што я думаў, што я знізу прям падняць я магу неяк. Ну, тыпу, у доміках можна звычайна падняць. Іх ёсць вось ніжняя планка. Вось, і вы глядзіце, на якую вышыню можна домік падняць. Вось гэта максимум. І гэта домік падняты, так? А тая вежа, вось што ёсць, тое ёсць. Зараз цікава, дзе ўвогуле мяжы ў гэтага ўсяго. Там дах можна яшчэ крыху падкруціць. Во. О, бачыце, што можна нарабіць? Стрымы тады будуць код-френдлі, ім будзе цікава цябе слухаць, яны ачмурэюць. Вартавая вежа лясніцтва. Я не ведаю, тыпу, што можна выратаваць з такой... Вы разумееце, што з такога доміка нават проста спускацца непрыемна? Я, улічваюць з таго, што лесвіца ніякая няма. Дарэчы, я магу да гэтага лесвіцу прыставіць? Так. О, вы глядзіце, што. Так. Ось так. І тут дзверы, карацей, ляснуць. Дзе яно тут? Блін, божак, я забыўся, вось. Ну, акенка ўлазіць будзе. Просто ў акенка. Ну? Чаму я паварушыць не магу? Во, вось так. Нормально, в принципе. Шпаковня для птеродактиля. Нормальный дом. Імперський довганок. Я думаю, довганок-то поніжей буде.
Нагадваю, гэта максімальная вышыня вежы. Типу, вежу вышэй зрабіць нельга. Гэта вежа. Гэта дом. Цудоўная каманда просто. Інжынер па тэхнікі бяспецы задаволены, ну... Дзякуй вялікі. Оп. Ну, гэта рэальна, гэта максимум, які я мог зрабіць. Давайте яшчэ апошнія штрихі дадаваць. О, я могу вежу наверх яго, на домик поставить? Ладно. В принципе, неплохо. Так, что я яшчэ могу? Сцяну можна до гэтага долучыць? Добра. Не бачу, каб мог. Уже голубят не побудовал. Яна нормально живем. Вось нават акенка ёсць. А дзе, блин, гэтыя? Шасцей, вось, комін. О. Удобно. В принципе, зручно, я б сказал. У меня все яшчэ крывая лесіца. Вось так. Во, параўней будзе. Круглы слуп зрабіць. Ты подкидываешь мне ідэі. Так, зараз. Блин, это максимальная вышыня сцяны? Ладно, окей. Гэта вешаце рухавік. Тут у космос збіраемся. Ну, нешта падобнае. Мы амаль у космосе. Чат. Як бы так яшчэ... О, тень, які, глядзіце. Мы, блин, мы быццам падарожнічаем. Бачыце, там у далечыні бачна тень паўзе па пагорках. Прыгажосць якая, а? Падняць зямлю. Накладно. Я забыўся, што гэта опцыя. Так. Домик. Уверх. Не, гэта максимум. Это прям максимум. Мне питается, альбо вежа выросла? Вот это, не? Так, вежа выросла. Ось вежы растуць ад пагоркаў. Дзе, дарэчы, там сонейка, калі ты выходзіш? Мне трэба ведаць, якая зараз гадзіна. Ліміт па вышыні ёсць. Ды, блин, не, ну не можа быць, каб ліміт па вышыні быў. Вось гэта ўсе мелкія падказкі, максімальная, опускайце толькі ўніз далей. Вот, я зараз зноў гадзіннік запрацую. Дзе там? Затое, калі сонца выходзіць, вы бачыце яго раней, чым вашыя суседзі. З мінусаў тое, што у вас вакон няма. Ось, ну, ніводнага. Літаральна нічога нікуды не выходзіць. Ну что, хотели готычный замок побудовали. Так, давайте-ка мы разбирать эту штуку. Ладно, не будем разбирать ее. А то, что мы просто так намагались. Зато мы ведаем прикладно, чего чекать, правильно? Эту штуку я приберу. Из-за того, что у нас будет замок, нам потребны пагорки. Мы зробим пагорочки. Несколько поверхов. Не питається лухту ніяку зробив. Зараз поглядим. Ну так, лухтанейка. В любом выпадку, я думал, что зробить два поверхи, типу, каб мець, типу, прям як замок, так? Для того, каб садшить было прасцей, пакуль што прыбяром дрэвы, каб лепей глядзець было.
ацэньваць гэта ўсё. А пагорак будзе ціхі, ну паглядзім яшчэ. Я дакладна ведаю, што вось там вось вельмі ціха, таму што туды хрен залезеш. Я бы вельмі стаміўся, калі б я туды лез па гэтай лесвіцы. А тут у нас будзе замак. Так? Невялічкі такі, мікразамак. А давайте колеры зменім усяго на беленькія такія, каб яно больш казачна так выглядала. Можна прям белое-белое. Вось такое. Блин, такі вось як абарончы замак рабіць, альбо больш не ведаю, думаю яшчэ. Зараз вежы. Дадаць вежу, оп. Угу. Нормальненько так. Аднак печка працуе, ну там хтосьці дакладна сядзіць. Бачыце, чалавек сядзіць тут і з вакенца глядзіць, і такія, я дамінірую над ім. Кампенсуе нешта чалавек тут. Так. Угу. Давайте зробім лесвіцу, потому что гэта ж тут не просто так будзе ўсё. Где там перанос? О, вось так перанесці. Перанесці. Во, вось так зробім. Пад'ём. Во, і зараз у ўсяго гэтага мы зробім поручні нейкія, каб яно было. Вось такія нізенькія. Оп, прыгажосць такая. Можна ўсё яшчэ назіраць і дамініраваць над гэтым замкам. Гэта млын. Дарэчы, можна нешта падобнае дадаць? Я думаю, не. Сцяжок дададзім туды. Так. Яшчэ можна, ну у нас же тут замак усё ж таки, так? Ну тут трэба бруковачкі нейкай дадаць саліднай. Яно нешта неяк не спалучаецца у мяне. Вось сюды лепей няхай ідзе. Блин, вельмі нейкая брутальная лесвіца. Давайте вось так зробім, каб больш павольненька яна падымалася. Угу, ось так полепей. І зараз бруковачка пайшла. Ось так буде. Угу. Тут, правда, нешта тенейкі перашкаджае. Прям будзе закрываць трошки. Обзор падчас дня, пэўна. Штосьці будзе перашкаджаць. Так, ладно, працягваем. У соседа каменная хата, а у мяне драўляна за той якой вышыні. Тут, як вы заўважылі, тут нават вежа невялічка ёсць, дарэчы, наконт вежы. Кампенсуем далей. Вось. Нормально, нормально кампенсуем. А птушки пасяліліся. Угу. О, вось я тут раздзяленне дадам і... Блин, мне не патрэбна падвышэнне, мне патрэбна перасунуць цябе. Вось так. Во, вось так будзе. Тут у нас будзе таксама частка гэтага замку. Я планую тут і гэтыя самыя сцены паставіць ўсё гэта. Давайте сцены.
А я магу тут барбакан зрабіць, не? Абарончую нейкую штуку. Хутчэй за ўсё не. Ой, я нешта там паламаў. Так, я тут нешта паламаў апошнім дзенем. Ты у нас просто идешь нахрен. Ты можно прибрать. А, я ж браму так сам могу нейкую зрабіць, потому что у меня ж есть... Так, давайте-ка браму попробуем зрабіць. Во, вось такая штука есть, правильно? Неяк тебе прыгожваць можно? Ой, не то. А чаму неужо нельга браму прям зрабіць? Хацелася б браму прям ляснуть. А чего ж гэта тень? Я не ведаю. Нешта перашкаджае. Час часу накрывае неяк. Так. Ну, колеры, конечно, я могу цудоўна мяняць, а вось тое, што мне патрэбна, рэальна няма. Я не бачу. Толькі разбітая акенка вось гэта можна зрабіць. Байніца, напрыклад, яшчэ ёсць. Дарэчы, іх можна прям на самы верх запихнуць. Эх. Забаркадуеш проход з скрынями з сялёдкай, калі што. Зразумеў, добра, он неблагі план. Неблагая ідэя. Ну давайте тады няхай будзе просто аркай. Робім, што можам, правильно? Так, тут я нешта пачалось тут зноў. Бачце, час часу... Яно, конечно, малюецца, добра малюецца, але потым у пэўны момант яно можа зрабіць херак і нейкая лута адбываецца. Не-не-не, не ўсю гэтую штуку зрабіць. Дзе-то інструмент сцяны далей. Вось адрэзаць тут. І вось гэты кавалак можна просто прыбіраць. Тому што ён зламаўся, па сутнасці. Зноў нейкая, ўсё роўно лухта. Так. Ты адрэзаць вось тут. Выдаліць нахрен. Добра. Ось тут падзламалася зноў. Ось так зробім. Выдаліць. Просто таму, што нешта мышкай влево-ўправа дёрнуў і ўсё, і каляска. О! Ось тут я придумаў. Тут мы зробім, карацей, каб яно ў замак утыкалася. Вось так. І вось гэтую частку мы давядзем вось так. Во, вось так. Будзе. Ну, прыгажосць. Адзінае, што верхнюю частку зараз упрыгожванне ўсёй гэтай штукі. А яно можа быць неяк з верхняй часткай. Зараз будзем разбірацца, ці магу я нешта зрабіць. Не адразай, паспрабую проста кропкі перацягнуць. Там звычайныя сплайны, але калі зрабіць, зараз я пакажу, што мне складана было выпраўляць. Так, глядзі змены. З гэтай кропкі управляць паміж сабой. Ты іх хрен разбярэш, якая з іх якая. І, тыпу, в управленні гэтага патрабуе больш намаганняў на квадратны міліметр, чым тое, што мне патрэбна. Ну, тыпу, мне прасцей проста выдаліць. Таму што распутванне гэта як вузел распутваць. Ну, тыпу, больш намаганняў зрабіць, каб атрымаць патрэбны результат. Ось, разумееш мою праблему, так? Таму выдаліць, адрэзаць і выдаліць прасцей, чым спрабаваць управляць. На Overlord 2 адпраўляецца 2500, дзякуй вялікі. Так.
Во, замак. Адзінае, што я хацеў, каб ён меў прям, ну, вострыя гэтыя сцены, але ён неяк дзіўна, ён быццам бы як разваліны іх робіць тады, бачыце, вось такая штука. З нашага боку, можа, гэта нават і яшчэ круцей выглядае. Такі трошкі як падзакінуты замак. Хочется трошки подзменьшить, может быть, все ж таки это вижу. Есть. Гэты замакчак ёсць. Давайте яго ўпрыгожваць. Які краявід открываецца отсюда. Усё яшчэ працягвае нехта кампенсаваць у гэтым доме. Сваю дамінацыю паказваць. Нічога мы зробім лепей. Пытанне зараз. Зрабіць яго як такі, типу, адпачынкавы домик, альбо з байніцамі. Байніцы тут магчыма, але яны ідуць, напрыклад, то есть такую скорость стенку на усялякі. Ось, мне падаецца, каб... Думаю, можа быць, вежу зрабіць, карацей, з байніцамі, а тую зрабіць, типу, звычайнымі вокнамі. Хаця гэта бессэнсоўная, насамрэч, канструкцыя тады. Абарончая вартасць яе амаль нулявая. Угу. Ладно. Угу. Неблага, неблага. О, дрэвы яшчэ. Адразу просто лясну тут дрэва. Ось так. Просто таму што. Во, выглядіць, якая прыгажосць. А тут мы раптоўна зробім вось такія кенцы. І, дарэчы, адзін на адзін таксама накладваць можна, так? Во. Можна прям маштабнае, каб ляснуць, не? Не, нельга. І знешні выгляд іх не мяняецца, по-моему. Не, колер тут мяняецца, і ўсё, больш нічога. Так. Больше окенок. Так. Окенцаў? Окен? Неважно. Я не выратаваць мяне карацей. Кляштарнікі. Ну, так, нешта падобнае. Можна яшчэ рады 2 сцен зрабіць на ніжэйшых узроўнях скалы. Гэта і ёсць ідэя, так. Для гэтага і двух узроўневая, то бок вось гэта асноўная, як прям асноўная частка. Тут яшчэ будзе як такая канструкцыя і гэта сама ўжо ўніз сход, тыпу, звычайна. Вось такая хрань, тыпу двухпавярховік. У гэтым як бы ідэя была. На нешта іншае замяніць. Замёрзлая рыба. Нешта такое, што на вуліцы не будзе... Ну, можа ставіць на вуліцы зімою. Трэба паабіраць. Эту штуку можна проста унесці куды-нибудь. Вось сюды. Во. Інструменты нейкія. Ось так зробимо. Яшчэ. Вау. Ну, прихожу же. Ну. Як отсюль бачно? Отсюль не было бачно. Так. Понасолоджуюся зараз краєвідом.
Блін, ну уже час насамрэч скончваць так-то. Не паспею я, мне падаецца, нармальна вось эту частку яшчэ зрабіць. А можна сцяг нейкі паставіць прям на край, напрыклад, будынка вось сюды? Не? Просто хацелася бы такія як флагшток. А, не, вось ёсць флагштокі, я думаў, што няма. Во, нормально. Тады і сюды яшчэ яго жа. Во, яны ўздоўж можа стаяць. Толькі што ж стаяў. Где-то там. Во. Яны як дзіўна сябе паводзіць, то з'яўляецца, то знікае. Во. Нешта цені закрывае зноў. Колькі я стрыміць яшчэ збіраюсь, насамрэч ужо скончваць трэба, таму што трэба бегчы працаваць, яшчэ працы шмат. Давайте рэальна я буду на гэтым прям скончваць, таму што я не разумею, што калі хоць хочацца вось эту частку яшчэ запомніць нейкімі мелкімі такімі домікамі, але ну і сцяною там это ўсё арганізаваць, але на жаль часу няма, таму на гэтым я буду скончваць. Гляджу, хто ў нас ёсць, дзе. Рудзі ў Ancestors Legacy зараз. Яшчэ бачу, ну, радіоголас, якое 24/7, так, ну і па сутнасці, ўсё. Добренько, отправляю вас до Рудзя. Вам жадаю добрага дня, добра вам попрацаваць, калі вы працуеце, калі вы адпачываеце, добра вам адпачыць. Заўтра мы будзем гуляць у цывілізацыю. І так, ну, па сутнасці. Пачакайце, у мяне я бачу адно ўзнагарода. Не, гэта ўзнагарода прайшла, дзіўна. Дык вось, карацей, будзем гуляць заўтра ў цывілізацыю і будзем круціць заўтра рулетку на тое, што мы будзем гуляць у чацвер. А з наступнага тыдня я нагадваю, што мы пачынаем праходзіць Чалавека-паўка другога. Мне вельмі спадабаўся першы, я жадаю працягнуць гэтую гісторыю, плюс у мяне яшчэ ёсць падпіска пакуль што, я хацеў бы ёй скарыстацца і прайсці гульню, якая ў мяне ёсць у падпісцы, таму я просто планую адмяняць падпіску на PlayStation Plus і пераходзіць, ну, просто не карыстацца. Я реально за стрымінга просто не паспяваю ёй карыстацца і яна просто закінутая па сутнасці ляжыць. Вось, але вось гэтую гульню якраз такі я хацеў бы пакранаць. На гэтым усё. Адпраўляемся. Ляцім да Рудзя і пабачымся заўтра.